Вітанкі, з вами Катерина, гэта канал Кот-Кот, і у нас новая серыя Пэйшаномікса. Але перад тым, як мы пачнем гуляць, нешта паглядзіце. О так, мы займем свои месцы. Месца Сільвіі прама ля маіх чароўных ног. Ці бачылі вы раней такую прыгажосць? Я вас завяраю, вы можете ацаніць яго па знешнім выглядзе. Даволі сліўца. І я пакажу ўсім, як балюча, калі гасне полымя. Ха! Значна лепш. Я болей не буду стрымлівацца, чаму б нам не паспрабаваць яшчэ. Гляджу, час табе наведаць пахабную везніцу. Боньк. Гэтую цудоўную агучку зрабіў Орэл. Калі што, калі ласка, падпішыцеся на канал Орэла. Тыньк. Дадаткова я спасылку пакіну ў апісанні да відэа, але раптоўна, як вы бачыце на экране, так мы можам якраз такі паглядзець, як называецца канал, як ён падпісаны. Так, Орэл, акрамя таго, што займаецца агучкай і гэтым падобным, яшчэ займаецца якраз такі каверамі. Напрыклад, тут ёсць ужо першы кавер на канале. Гэта калі вы глядзелі дыснеевскі мультик «Гарбун з Нотр-Дам». Там ёсць цудоўная песня «Hellfire», якую спявае Святар. І якраз такі Орэл зрабіў на яе цудоўны кавер. Таму, калі ласачка, давайце падтрымвалі сваіх у розных сферах. Так, у падзяку прынамсі зайдзіце і напішыце нейкі падтрымліваючы каментар да Орэла. І не забудзьце падпісацца. Спадзяюся, вам спадабалася, бо я ў захапленні ад гэтага проста... Зноў жа, вялікі дзякуй Орэлу. Калі ласка, не забудзьцеся на яго падпісацца. Паглядзіце на Анібелі ягоную працу, і не толькі ягоную, на Анібелі, в прынцыпе, можна паглядзець шмат цудоўнага анімэ, цудоўных фільмаў, мультфільмаў і не толькі. І гэта ўсё ў вельмі якаснай агушцы. Ну, калі вы любіце агушку, напрыклад. Вось. І падтрымайце, калі ласка, каб людзі пабачылі, што можна займацца такімі прикольнымі рэчамі. І хто его ведае, вось возьмем і агучым гэтую гульню. Прынамсі кавалак, таму што Орэл у нас ужо на ролі Раксаны, а Солька і Перчык — гэта літаральна мсціслаўская багема і краш. Яна гэта пацвердзіла. Шафран — гэта Інвіль таксама гэта пацвердзіла. Тут яшчэ у нас да халеры персанажаў. Трэба яшчэ Арэгану зацягнуць. Калі хто не ведае, Арэгана — гэта вельмі важны чалавечак для беларускай стрым тут суполкі і не толькі. І зноў жа, вось гэтая ўся штука з агучкай, гэта менавіта з яе пачалося. Вось, таму проста неверагодныя. Прабачце, я такая ўсхваляваная, я не магу трошкі сабрацца, але, магчыма, гэта проста праз стомленасць, таксама так бывае. Дык вось, хто его ведае, тут можа падключыцца, далей будзем з вами гуляць, знойдзем кагосьці яшчэ з цікавых людзей, якія ёсць у беларускім ютубе, у беларускім твічы ці яшчэ дзе. Вось. І, дарэчы, вельмі важнае пытанне. Як вы лічыце, каго бы я магла агучыць у гэтай гульне? Мне правда, вельмі цікава, таму што, пра ўсіх іншых неяк размовы ідуць, а я што, горш, што ли? Я таксама, магчыма, можа, я і таксама хачу кагосьці агучыць. Вось. Можа, мне таксама хочацца свой голас камусьці падарыць. Можа, у мяне была такая мара. Вось. Хто его ведае, можа, сапраўды тут і для мяне ёсць нейкі персанаж, якога я бы магла агучыць, проста маленькі нейкі кавалак па фану, чаму не. Тым больш, у гэтай гульні ўсё роўно агучкі не хапае, а так мы маглі дадаць бы нешта такое вясёлае, прикольнае. Чым не крэатыўнасць? Добранька. Усё, збіраемся. Сёння будзе цяжка для мяне, потому што я цэлы тыдзень была на курсах. Мне вельмі рана трэба было ўставаць, каб даехаць да патрэбнага месца.
гэта ўсё было вельмі марудна. Я была вельмі стомленая. І ад працы мяне гэта не вызвалялі гэтыя курсы. Больш таго, я па працы вельмі адстала, я не ведаю, як я за гэта некалькі дзён усё неяк паспею зрабіць, а зрабіць трэба ой, як шмат, ой, як шмат. Ну ось. Нават не хочацца думаць. Ой, таму зноў жа так выйшла, што я записываю гэтую серыю на выходных. Звычайна я так не раблю, тому што зноў у мяне вельмі актыўныя суседзі. І на выходных такое сабе записываць, але тут просто не было у мяне ніякага выбару. Таму я па класіцы традыцыйна трэба рабіць уже нейкае бінга з маімі летсплеямі. Заранёў прашу выбачэння за тое, можа, якія вы нейкія дзіўныя гукі будзеце тут чуць. Будзем спадзявацца, што сёння іх не будзе так шмат. Да, што субота, можа, людзі кудысьці паехалі сабе адпачываць. Вось. І не будзем мяне турбаваць. Ну і яшчэ я ў дадатак сёння бэбісітер. Вось, малеча, правда, сваімі справамі занятая, но, зноў жа, калі будзеце чуць нейкія па гарам, па лясам і іншыя нейкія песенкі, не хвалюйцеся, так і павінна быць. Лічыце, што гэта вам дадатковая музычная пауза, якая тут можа быць. Добренька, усё. Нагадваю, што ў папярэдняй серыі, у 3-й, а гэта ўжо 4-я, так, трымаем у галаве, ух ты, мы сёння што? Мы, па-першае, я не памятаю, ці зрабілі мы усе зелі, якія нам патрэбны для спаборніцтва нумер 2. Калі не, то дарабіць, калі так, ну тады займемся нашым сацыяльным жыццём. Нагадваю, чаму лепей у нас стасункі з іншымі нейкімі жыхарамі гэтага гарадка на выспе Рафта, тым для нас лепей, таму што яны даюць нам цудоўныя карткі, якія мы закідваем нашу дэку, і з дапамогай гэтых картак мы можам з вами перамагаць у спаборніцтвах і якраз такі вельмі для нас выгадна прадаваць нашыя зелі. Таму вось, сацыяльнае жыццё нам важна. Больш таго, сацыяльны аспект нумар 2 гэта романтыка, вядома. Прабачце. Ну, вось ёсць у мяне такі бок асобы. Трошачкі такі. Я, звычайна, яго не то, як паказваю камусьці. Вось. Калі каму не спадабаецца, ну, прашу прабачэння. Вось. Да, мы нагадваем, можем тут раманціць амаль усіх, акрамя Солькі, Перчыка і, ну, акрамя Савы, вядома, у нас з ім сяброўства, і акрамя кагосьці яшчэ. Вось, мы не можам іх раманціць, а з астатнімі, в прынцыпе, у нас могуць быць тыя ці іншыя стасункі. У нас пакуль што ўсё роўненька, в прынцыпе, ідзе. Ну, зноў жа, будзем глядзець, як там пойдзе. Вось. А трэцяе, што, вядома, нам патрэбны грошыкі, бо чым будзе далей складаней, тым больш дарагія інгрэдыенты нам будуць патрэбнымі. Таму грошыкі. Вось. Ну і гатаваць зелля. Вось такое. Так, як звычайна, у пачатку новага дня нам распавядаецца, што ў нас тут ёсць. Мы бачым, што у ценявой степі у нас лута сёння пабольше. У нас панізілася цана на ад праклёнаў сродкаў. У нас з вами што ёсць? У нас нейкі шторм з'явіўся, які так, гэтыя у нас інгрэдыенты будуць у большы кошт, што для нас не вельмі. І пры этом ён зніжае лут з гэтай лакацыі. Ну, такое сабе, ну, такое сюда, туды не пойдзем. І якраз такі наш другі спаборнік, гэта яго завуць Корсак. І Корсак, калі вы не памятаеце, Раксана, яна што рабіла? Яна неяк нам перашкаджала. Так, яна распускала пра нас розныя там чуткі і плёткі, праз якія нашы тыя ці іншыя зеллі каштавалі менш. То бок, да, на нас мы не атрымлівалі столькі грошыкаў, колькі нам хацелася. Вось, і Корсак, наш другі спаборнік, ён таксама нешта такое ў нас робіць.
вот якраз такі, калі вы бачыце, здесь нам написано, што пасля таго, як кліенты паспрабавалі зелля Корсака, гэтыя кліенты, яны паддаюцца меншаму уплыву да тых зелявараў, якія не дзеляцца, наколькі я зразумела, лістом інгрэдыентаў іх зеляў. Вось якраз такі. І вось нам паказвае, што нам гэта дае. Гэта дае то, што усе нашыя з вамі гандля будзе пачынацца з таго, што кліенты будуць з дэбафамі. Ну, мы будзем з дэбафамі. Якраз такі простое што вось. Так, Роксана была у нас такая трошечки злая жанчынка, таму яна рабіла злыя рэчы. Корсак, калі хто не памятае, па пісанню даволі добры чал, пазітыўны, як то кажуць, і таму ён якраз такі будзе дзейнічаць сваёй дабрынёй. І ён задае высокія стандарты, і праз гэта, да, вось мы будзем з вамі пакутваць. Дзякуй, вялікі Корсак, але не шчыра, не ад усяго сэрца. Так. Пачынаем новы дзень на ўсялякі выпадак, бо я ўжо не помню. Праверым нашу дэку, ці ёсць у нас нейкі... Господі, колькі у нас з вамі тут персонажкаў. Так. Вось халера. Я памятаю, што у меня былі 2 новыя карткі з эфектам шока. І вось я забыла паглядзець, што гэта значыць. Гэта нам ад Квіна, і я не памятаю, здаецца, яшчэ... Ой. Не, хто яшчэ? Хтосьці яшчэ нам даваў... Вось, якраз такі Солька і Перчык давалі нам таксама картку, якая дае баф на... Наколькі ўсё ж такі я правильна разумею, што гэтая картка, яна накідвае дэбаф на кліента, і гэты дэбаф паніжае ўсё ж такі інтарэс. То бок, гэтую картку выкарыстоўваць толькі вось, яна хуценька нам падвысіць інтарэс на 20, але потым яна будзе яго зніжаць. То бок, гэтыя карткі, яны вось выкарыстоўваюцца, наколькі я разумею, не ў доўгай перспектыве, а каб хуценька я разыграць і ўсё, скончыць неяк гандаль. Ну, зноў жа, не памятаю. Ну, што ты зробіш? Можа, калі я буду падчас запісу рабіць нейкі перапынак, то я ўсё ж такі пагляджу. З астатнімі так, у нас пакуль адна адлунная картка, яна не вельмі карысная. Шафран, мы, здаецца, узялі ў руку гэтую картку. Муктука. Вось муктука трэба. Што нам трэба падвысіць? Хацела бы ўсё трымаць. Але вось муктука трэба раді цікавосткі падвысіць. Тут у нас... Гэта добрая таксама картка. Так, вось гэта незразумела, і гэта незразумела. Ну, нейкім чынам у мяне больш усё картак у Квіна і у Баптыста. Цікава, цікава. Штосьці гэта гаворыць пра мне. Добренька. Так, праверяем, што у нас, можа, тут варылася. Можа, я нешта на ноч паставіла. Так. Фуф. Кожны раз, я кажу, кожны раз я хвалююся, што нешта не так, калі яно трошки падвісае. Так, у нас... звычайнае зелля маны зроблена. 2 штучкі. Яно у нас і смачнае, і якое яшчэ? Ось. Добренька. І так. І што у нас тут яшчэ? Ага, все. Усе зеллі мы зрабілі. Гэта клас, гэта добра. І я яшчэ зрабіла громавы тонік. Пры гэтым вялікі. Так, ну-ка. 3 штукі. Так, ён добра пахне, але такі сабе на смак. То бок, у тэорыі, да, у нас паніжэнне на 5% цаны і павышэнне на 5%. То бок, 0,0 КПД. Ну і 112, неблага. Так, пакуль адсюль выйдзем, давайте паставім, што нам патрэбна на палічкі. Паглядзім, як яно будзе, і трэба паглядзець, ці паставіла я на палічкі...
Вось гэта наша зелля. Так. Ага. Угу. Так, усё. Ну, так, выглядае так сабе, і гэта будзе паніжаць кошт. Вось гэта прикольна атрымалася. Ну, гэта так-сяк, но 4 зоркі затое. Ага. Так. Што мы можам з вами паставіць? Ну, мы можам паставіць гэта адразу. Ага, то у нас вялікае зелля. Гэта нас таксама не цікавіць. Зелля маны пакуль прыберажэм. І давайте паварым. Паглядзім, што ў нас будзе. Нам трэба паварыць. У нас грошай пакуль не шмат. Таму нам трэба спачатку зарабіць грошыкі, а потым уже будзем з вами бегаць па іншым персонажам. Так, што мы ўвогуле, в прынцыпе, можам з вами зрабіць? Глядзім на нашы рэцэпты. Усе бы вялікае, канешне, зелля жыцця бы яшчэ зрабіла. Чырвона-зялёнае. Паглядзім, ці ёсць у нас агульнае нешта. Фіолетавае. Не падыходзіць. Але гэты мінерал у нас всього 1. Хочется его пакуль падручаць. Тут 3. Ну, неблага. Чаму не? Як базу выкарыстаем. Пакуль блашычку не буду браць. Так. Ага, гэта на жоўты. Не падыходзіць. Не падыходзіць. Чырвона-жоўтая у нас ёсць, гэта добра. Класны фрукт. Я не памятаю, што у меня такі быў. Дзе штучкі возьму? А што ты можаш... І ты таксама. Так. Цяпер нам патрэбна, вельмі патрэбна нешта зялёнае. Вось гэтая штука добрая. Ажно 40 зялёных дае нам магічных вітамінак, але пры гэтым дрэнны смак. Бурачок таксама дрэнны смак, але на слых зелля добрае. Што бы гэта не азначала. В прынцыпе, бурачок нам не тое кап. Можам ім скарыстацца. Так, не тое. Грыб. Грыб маленькі, але ў грыба ёсць. Грыб пакуль прыберажэм. Нашы грыбы мне падабаюцца. Так. В прынцыпе, можна ўжо варыць. Ну, добренько. Я сёння трошки хочу рызыкнуць. Так, і ці можам мы падкласці нейкага дрэва? О, цудоўна, якраз такі, пакуль мы будзем прадаваць усё, мы гэта зробім. І нешта маленькае мы можам сюды закінуць. Гэта у нас такі сабе яшчэ кацелок. Таму штосьці простенькае, невялічкае. Стамінны бы зелля зрабіць. Чырвона-фіолетавае. Але мне фіолетава не тое, каб шмат ёсць. Так. Гэта я не буду выкарыстоўваць. Яно вельмі ценнае, каштоўнае. А пасобку фіолетавай ёсць? Тут. Не, пакуль зелля стаміны не зробім. Шкада. Так, гэта у нас сегодня так сабе у цане. Да, і тонік мы зноў жа не зробім, ценявы тонік, таму што зноў жа фіолетавага у нас не той, каб шмат чаго. Можа маленькі зрабіць, паспрабаваць громавы тонік. Нам патрэбны сіні і зялёны. Так, зялёны і сіні. Штосьці маленька у нас ёсць? Ёсць. Тут даже внутри. Мы можем гэты шарик узять и поглядеть, ці есть у нас нешта синенькое. Синенькое нешта есть. Якая добрая штучка.
Лапка жабки. Так. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Можем додать. Так, додаем. Ну, скористаємося. Ось гэта. Вайпать. Так, цудоўненько. Пошли глядеть, что мы можем с вами продать. И можем тут продать нечто. Так, так, так. Яшчэ раз паглядзім. Мы бы яшчэ чагосьці два маглі б дадаць. Але... Добренько, я сёння. Пошли. Адчыняем нашу краму. Так, гэты дні нам можна уже особо не спяшацца, бо зноў жа асноўныя зеллі мы зрабілі, і нам галоўнае, каб у нас было дастаткова картак і сродкаў, якімі можам зрабіць. Ага, бачце, праз Корсака, то, што ён настолькі там класны, у нас адразу все паніжана, вось ён ідзе. Так, ён на нас яшчэ хоча стрэс кінуць. Ну, поехали, рызыкуем. Не мае сэнсу. І вітанкі, 2 адзінкі стрэсу. Непрыемненька. Ну, зноў жа, можа, з кімсьці патусуем. Так, вядома. Сенсу нема. Все. Ну, трошки грошиков подняли. Так. Выбачайся, что я не читаю то, что кажуць кліенты. У асноўным там одно і тое ж яно паколуеце. Таму я уже не хочу на гэта вытрачаць час. І зноў яны са стрэсам, яны незадаволены. Хо-хо-хо-хо. Рызыкаваць ці не рызыкаваць? Правду кажучы, я бы тут не рызыкавала. Колькі ёсць. Так. Муктук! Муктук, Муктук, і ты нам прынес стрэс. Ну, добра, Муктук. Дзеля цябе я гатова. Так. Так. І так. Ну, паглядзім. Можа, нам прыйдзе картка, якая скончывае гандлю. І мы трошки падымем яшчэ інтарэсу. Ту-ту-ту-ту. О! Добренька. Ось так. Трошки грошиків зарабілі. І у нас яшчэ якраз новые зелі гатовыя. Так. Ага, пачакайце, пакуль не ідзем яшчэ вандраваць. Так неўзабаве увесь дзень скончыцца. Ну і з іншага боку, сёння для нас галоўнае гэта, канешне, маленькі тонік хай будзе. О, добренькі атрымаўся. Ідэальнае зелле. Варыва. Так. І... Ну-ка. Сапраўды нешта добра атрымалася. Супер варыва. Круто. Так, нам трэба нешта маленькае зварыць. Чаго у нас тут шмат? Нейкая цікавая казурачка у нас есть. А ну-ка. Так, неблага. Жоўта-чырвонае пашукаем. Можа, нешта у нас есть агульнае? О, моя любимая креветка. Ну. Усяго адно, неяк гэта сумна, калі адно.
Стільки ресурсів, але... Добре. Ні. Так, сюди що яшчэ можам дадаць? Паглядзім у кніжцы наших рэцэптаў. Чырвоны-сіні, жоўты-сіні. Это мы зрабілі. Гэта пакуль не можам. А гэта невыгадна рабіць. Можам ўсё ж спрабуем вось гэта? Зялёны і сіні. Ёсць, но толькі одна такая штучка. Зараз. З чагосьці прасцей давайте. Пачнем. Прапорцыя у нас такая. 3 сіняга, 3 зялёнага і 4 жоўтага. Трэба сіненькае мы берем нешта базовое. Лапку жабкі не буду. В прынцыпе, так. Я вырашыла не чапаць гэта. Так, берем гэты каменчык, падыходзіць. Цяпер мы берем нешта зялёненькае. Дарэчы. Так, і яшчэ карэнчык. Вот. І засталося нешта жоўтенькае. Калі што, карэнчык можна будзе проста прыбраць адсюль. Во, атрымалася. І пакладзем... Ой, я прыбрала. Ну, добренько. Пагуляем. Так, можем адразу поставить, что нам тут патрэбна. Так. Гэта зелля за 11. Пакуль так поставим. Пакуль так прыберажам. Пайшлі вандраваць. Так, спачатку да баптыста. Баптыста мятка самая галоўная у нас. Да Роксаны, на жаль, просто можна прыйсці пагаварыць. Пакуль нам няма сэнсу да хадзіць, таму што это трэба ў пачатку дня, а у нас ўжо грошыкаў на яе паслугі няма. Што ў нас сёння? 30 чырвонага, але так, баф і дэбаф. Павучок. Да, гэта паўчок. Паўчок фіолетавы нам дае. Ну, зноў жа, баф-дэбаф. Так, гэта у нас дворф кракен, як міла. Зноў чырвонага шмат, але дэбаф. І у нас есть... Так. Шчупальца. Адразу 4 элемента. Чаму нет? Дзякуй, баптыст, возьмем усё. Так... Што ты нам сёння, баптыст, прапануеш? Гэта кветачка у нас ёсць, яна неблагая. Гэта у нас нейкі... Гэта у нас кавун. Але салёны кавун. Марскі. Марскі кавун. Цікава. 40 сіняга, але выгляд дэбаф. Але 40 сіняга? Што ж мы? Возьмем. А ты што за каменчык? Ты не каменчик, ты эссенция. Ну, неблагая такая. Ну и эту кветочку давайте возьмем. И... Так, берем. Нам падыходзіць. Калі нам такое прапануюць, 100% нешта там ёсць. Подумаем. Можем мы ему нешта падарыць? А што мы ему можем падарыць? Я б ему некую бліскучку падарыла. Ці кветачку. Ему спадабаўся наш падар... І картку можем падвысіць. Слухайте. Пачакай. Не. Стоп. Тихо. Баптыст, спачатку, я разберуся з астатнімі. Потым, мажліва, перадойдзе да цябе. Так, мятка, яна вернулася з квеста. Што ты нам прынесла? Так, наш водны, марскі, выбачаюсь, марскі наш кавунчык, яна ж, 2 штучкі нам прынесла, яна нам прынесла малахітавы каменьчык.
якраз таки паглядзіце, фіялетавая тут ёсць і нармалёва фіялетава нам падыходзіць. Вось гэты добрый у нас, гэта эсэнцыя у нас. Так. Радіска. Баф-дебаф, але 30 зелёнага. Ты што такое? Некі мінерал у нас ёсць. Ён добра у нас получаецца з вось гэтай мінеральчыка мы можам выкарыстаць. І у нас есть чыстая мана. Усё адразу по 15 адзінак. Слухай, мятка. Дзякуй вялікі. І мы можам з ёй картку падняць. Прабач, баптыш, сёння не твоя чарга. Усё ж таки я хочу падняць картку з мяткай. Мы даўно з ёй недзе не гулялі. Таму так, давайте. Так, выбачаюся, у меня зноў, як заўсёды, з сабой вадзічка. Таму што проста размаўляць цяжкавата, асабліва на гэтай гульне. Мятка нам скардзіцца, што яна наступила у кожную падал. Я не ведаю, што это вызначае. Ну, не пастку, можа, пастку, у каждую пастку на шляху дасюль. І палова з іх мела якраз таки пажованую гумку. Гэта не тое, што яны табе кажуць пра жыццё ў горадзе. Людзі проста кідаюць свае пажованыя гумкі паўсюль, дзе ім захочацца. Ой, не слухай меня, Сильвия. Просто сёння такі сабе дзень. Не хвалюйся. Не хочаш пра гэта паразмаўляць? Я лепей нешта зраблю. Таму я і папрасілася сюды прыйсці. Так. Вогонь под твоим котелком добрый и горячий? Конечно. А ты бы хотела нечто зварить? Мятка кажа, что я думаю больше про нейкую комфортную ежу. Давай пячы. Давай. Так, пакуль Сильвия займалася у нас вогнем, мятка якраз таки у нас дастае муку. Яна нам кажа, што ёсць у горадзе ёсць людзі, у якіх няма печыва. Таму яна не можа прайсці праз гэта міма. Так, і якраз таки мятка у нас бярэ цеста, каб стварыць. Як гэта правильно сказаць? Печыўнае цеста? Ну, карацей, яна робіць цеста для печыва і якраз таки пачынае яго размінаць сваім малатком. І Сильвия хацела запісацца, ці неабходна так рабіць, але вырашыла, што яна не хоча ведаць адказ. Пакуль печыва у нас гатуецца, так, мятка расслабілася. Сильвия нам кажа, што мятка займалася гэтым печывам, гэтым цестам для печыва з нейкай агрэсіяй. Ну, трошачкі. Справа ў тым, і мне не падабаецца пра гэта казаць, што пасля працы цяжка сюды прыходзіць. І што яна трошки пакутае праз тое, што яна намагаецца знайсці сваё месца ў гільдзі. Што, калі яна ніколі не упішацца ў гэта ўсё? Я таксама хвалююся пра ўпісванне. І тады цікава. То бок мы можам з вами сказаць, што мы таксама маем перажыванне з такой нагоды, або мы можам ей сказаць, што да і не патрэбна табе нікуды ўпісвацца. Якія мы сёння? Давайте будзем такія трошки. У нас Сильвия, яна, ну, такая, як мне падаецца.
Так, ды і не патрэбна нікуды ўпісвацца. Зрабі сваё асабістае месца і так, і яны якраз такі зробяць пакой для цябе. У любым выпадку мяткі гэта спадабалася. Яна якраз таки распавядае, якім чалавекам яна не з'яўляецца. Што, да, honest to goodness heroes, то есть чэснымі-прычэснымі, наколькі я так разумею, і што яна не з тых, хто двойчы думае пра нешта якраз таки. Што яна распавядае, што ёсць героі, якія, ну, легенды, яны робяць самае найлепшае для іх кар'ер. І яны якраз такі, ну, маюць адны і тыя ж квесты, што і мятка. Вельмі падобныя. Яна хацела далучыцца да гільдыі герояў яшчэ з дзяцінства. Але нічога ў яе дзяцінстве не падрыхтавала яе да гэтага. Так, ну, распавядзі мне паболей пра гэта. Я бы хацела паслухаць пра прыгоды, якія ў цябе былі ў дзяцінстве. Ну, гэтым справа. Мой родны горад, ну, маё роднае месца заціхае для прыгод ці нешта такога, кажа нам мятка. У нас нават не было нейкай, як гэта, свайго аддзела гільды герояў. Што самы бліжэй за ўсё героі былі ў лігах, ну, як мілі, метры, кіламетры, так здалёк. Але яна чытала ўсё, што магла знаходзіць пра гэтых герояў. Так, ад запыленых нейкіх кніжак у бібліятэцы до розных часопісаў з плёткамі, якія тут з'яўляліся. Я пераследавала кожнага барда ў горадзе. Я прымушала кожнага барада ў горадзе мне спяваць о прыгодах герояў, пакуль я гэта ўсё не запомніла. Чым больш я ведала, тым прасцей было марыць, што я стану адной з іх. Так ты была летуценніцай. Калі што там было ў арыгінале, калі зусім перакладаць слова ў слова, Сільвія казала, што твая галава была занураная ў аблокі. І мятка кажа, што літаральна было так, я ўвесь час шукала цмокаў у небе. І гэта супер міла. Ну, але ўсё было вольнай зонай ад пачвар. Як бы я не уважліва не глядзела, я ніколі не знаходзіла грэмліна у банцы, там, у шклянцы з печывам або слайма у гушчары. Я нават не магла знайсці нейкія сайт-квесты. Самае прыбліжанае да гэта было, гэта калі стары Харвіл, калі у старога Харвера зламаўся ягоны кій. І я якраз таки павінна была пранесці, ну, я так разумею, тут тейп маецца на ўвазе тыпу скотч. Так. Ой, і ей сарамліва ў гэтым прызнацца, але яна трошки сябе так не на сваё месца адчувае, карацей. Але ў мяне ёсць план, і мне падаецца, даволі добра, кажа нам мятка. Мілы і разумны.
у меня было пачуццё, што у тебя ёсць план. Так, мы будзем... Тут цяжка, тут мяжамі паміж тым, как бы трошки падразніць мятку і как бы яе падтрымаць. Гэта цяжка. Я занадта люблю дражніць іншых. Уху-ху-ху-ху. Так. Добранька. Так, я мела адчуццё, што у тебя ёсць план. Так. Так, Сильвия сказала, что ты не з таких людей, якія там хутка здаюцца і ўсё такое. І мятка кажа, што вядома, таму што так, яна танк, яна наперадзе. І танкі заўсёды, да, ідуць наперад. Танк, зноў жа, не ў сэнсе літаральнай зброі, а гэта так пазіцыя называецца так у гульнях героя, які фізічна вельмі моцны і ўсе нейкія да, дамаг атрымлівае, ну, бярэ ў сябе. Ну, так давай пачуем план. Так. Найлепшыя планы самыя простыя. Так, кожны герой мае некаторыя рэчы для абмену. І кожны вядомы герой, пра якога я чытала, будучы дзіцём, меў вядомую зброю. Так. І яна лічыць, што вось гэтую неверагодную зброю яна можа тут знайсці. Так, давай знойдзем цябе меч, давай знойдзем цябе малаток, і табе не патрэбна легендарная зброя. Давай знойдзем цябе малаток, нешта эпічнае. Так, гэта, вядома, найлепш... Гэта мой выбар зброі. Так, але я магу яго... Я змагу яго браць паўсюль, куды захачу, калі знайду. Так, тут недастаткова легендарнай зброі навокал. Так, што, звычайна, фактычна кожная з іх ужо была неяк знойдзена, але шмат якой зброі была згублена. Так. Прычым якраз такі маглі іх згубіць і на гэтай выспе. Так, і яны якраз такі чакаюць, каб іх перазнайшлі. І мятка кажа, што яна проста пойдзе іх шукаць. Якраз такі добрая нагода, каб знайсці сваё месца сярод легенд. Так. І зноў жа яна кажа, што ў кожнага з нас есть, вядома, свая адказнасць, таму скора трэба будзе працаваць, але Сільвія лічыць, што ей падабаецца гэты план. Мне таксама, кажа мятка. І яна упэўнена, што ў яе ёсць патрэбныя... Ось. Так і хоча сказаць скілы, таму што выкарыстоўваеш гэта слова як сленгавае. Што ёсць патрэбныя ўменні якраз такі, каб знайсці нейкі легендарны лут і пры гэтым адначасова біцца з пачварамі. І да, пабей дастаткова слаймаў, і ты атрымаеш вось гэтую... Вось мы і прыплылі. Запісваеш гульню зранку, мозг яшчэ не прачнуўся. Запісваеш яе ўжо пасля абеду, мозг ужо пачынае засынаць. Цягліцы. Так, што ў цябе будзе цяглічная памяць. Так, і якая якраз такі будзе рабіць усё за цябе. Ну, тое ж самае, што і размаўляць, ну, неяк прывабліваць кліентаў, кажа яна. Так, мы якраз такі атрымалі картку цяглічнай памяць. Яна нічога не каштуе. І яна падвышае інтарэс на 4. Падвышэнне інтарэса на 4 мала, але за 0. Яна кажа, што так, Сільвія кажа, што
Яна 100% якраз таки вже має некалькі добрых дзеянняў. Ты і як, кажа нам Мятка, што і ў цябе і ў мяне такія ёсць. Мы пакажам кожнаму, на што мы здольныя. Пачнем з гэтага печыва. Пахне уже прыгатаваным для мяне. О, ну, чым не добрая забава? І печыва зрабілі, і пра будучыню паразмаўлялі, план сабе накідалі, ну і трошкі ўпэўненасці ў сабе. Можам мы ей нешта падарыць? А што б можам падарыць? Так, нам трэба штосьці ўжо такое гэтакае дарыць. Гэта клёвая рэч. Але гэта лепей Квіну, калі што даць. Ён такое любіць. О! Мятка такая добрая. Так. Ой, тю-тю-тю-тю. Забылася, што ёй трэба на прыгоды адправіць. Так. Сюды нам сёння сказалі не лезьце. Во, у нас ёсць вялікі тонік. Ха-ха! Так. Якое у нас там было дрэннае? Вось гэта было дрэннае. І так, нам трэба навучыцца рабіць вялікую зелля маны, таму што у Мяткі праблема якраз такі з манай больш, чым з жыццём. Ну вось. Так. Ей! Мы пробили босса. Ура! Так, Мятку на пригоди отправили. Баптисту задання дали. Так, до кіцуриків просто зойдем наших. Кітики, кіцурики. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Пробачьте. Просто идиотские приколы. Что мы можем дать кіцурикам? Им бы дать креветочку. Ці, може, лапку жабки? Яны... Берите рыбку. Рыбка им сподобалась. И с ними можно картку поднять. Не могу. Кіцурики, пробачьте. Я могу это купить, но нет. Тяжко. Пошли до бутик Квина. Так, Квин. Что? У меня заглючила мелодия. Так. Квин, что мы можем у тебя тут купить? Давай поглядим. Ну, мы тут, конечно, накидали. Так. Ага. Ты дорожай сегодня? Ого, вось гэта... Ну, я, конечно, придумала, слухайте. Цікавая рэч. Так. Амаль усе грошы. І казурка ёсць. Ой. Так, вось гэта нам абавязкова патрэбна. Ну, купляем на ўсё. Так, астатнее мы уже купить не можем. Вядома, у нас все 6 монеток. Ну и давайте ему дадим подарунок. Давайте нашу ему. О, ему сподобалось. Да что такое? З усімі можна тут неяк штосьці зрабіць. Так, Муктуку. Трэба забегчы паглядзець. Блин, я не взяла с собой котел. І Муктук картка для поліпшення. З ім обов'язково так само треба. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, ну нового я нічого немає. Так,
апгрейд мы не можам зрабіць, бо ў нас з сабой нічога няма. Так. Добра, прабач, Муктук. І шафран таксама не мае сэнсу. Ну, паехалі, вяртаемся да хаткі. Так, нам вельмі трэба нешта рабіць. У нас немає грошей, а нам яны вельмі патрэбныя. Фу-фу-фу. І карткі нам вельмі патрэбныя. Так, добренька. Гэта яшчэ будзе варыцца. Халера. Добра, тонік атрымаўся, жалка, шкада, што толькі одна штучка. Ну, ужо як ёсць. Так. Што мы маглі цікавага зварыць? А ну-ка, што у нас, калі мы скарыстаемся? Ага, вось у нас зелля стаміны. Фіолетавае нешта ёсць? Павучак. Павучка трэба было даць, каб Квін з'еў. Не вельмі стабільная, нам кажуць. А ну-ка, ой, ціха. Дададзім нешта чырвоненькае. В прынцыпе, можна гэтым скарыстацца, дарэчы. Не тое, каб шкада. Усяго одна штучка. А чаму одна штучка? Так, нам бы фіолетага нешта дадаць. В прынцыпе, я магу гэтым каменьчыкам скарыстацца. Ну, зато 2 штучки. Ну, добренько. Такое сабе. Ну, зноў жа, не кожны дзень у нас павінны быць ідэальны, правильно? Правильно. Мы гэта яшчэ не прадалі. Так, я поставила і пайшла. Ну, што ж, давайте зарабляць. Декад. Нам толькі мятка дала. Пакуль сэнсу... Так. Цікавая картка, пакуль ёй карыстацца не будзем. Таму паехалі. Трошкі грошыкаў на ноч трэба зарабіць. Заробім. Можа, завтра зможам сабе нешта цікавага купіць. Бо зноў жа, трэба. Так. Паехалі адразу. Так. Ага. Нам зараз на ноч уже гэты стрэс не той, каб страшны, але чаму не? Так, 3. Нормально. І скончываем нашу гандлю. Так. Нормаленько. Пеп. Подвышаем. Што карыснага можам узяць? Так. Ага. Ну, робім тады вось так. Так, інтарэс падвышаем. І ўсё. Трошкі не хапіла. Ну, што паробіш? На нас дебаф ляжыць. Так. Шчытны усялякі. Ну, давайте паспрабуем. Можа, там будзе закрываючая картка. Так, дебаф на нас кинули. Не кинули. Фуф. Ну як? Трошки кинули, конечно. Так. Дрэнна. Патрэбнай нам карткі няма, але мы пазбавіліся ад стрэса. Штосьці карыснае зрабілі. Муктук! Чаму ты... Ты зарано пришла. Картка дурная. Так, минус ход, только минус ход.
Ти не будеш нас стресом кидати? Нічого? Тоді ми робимо ось так. Угу. Нічого. Так, добренько все. У нас все під контролем. Угу. Ну, это я уже так больше зробила. Так, неблаго. Трошки нешта нагандлявалі. Ужо 500 золотых у нас ёсць. Нават нейкі прыбытак. Так. Не забыть, што калі будзе дзень 19, трэба будзе прыбраць нашыя зелі для спаборніцтва. Каб не забыць іх. Так, дзень 17 пачаўся. Так. Ну-ка. Ага. Моє почуття небезпеки мене ж казатає. А ось і Корсак прийшов. Яны одно одному не подобаються, конечно. Ці ти можеш? Я тобі кажу, гэта болото не жарты. Ён кажа, што гэта чароўнае маленькае месца, яно якраз таки вылетело слово з головы. Сёння не мой дзень. Яно параўноўваецца, спаборнічае з... Ой-ой-ой, тихо. Наэлектрызаваным басейнам в штормовых землях. Хай так, неяк так. Гэта не зацікавіла Сільвія. Ты павінен ведаць, што я нічога з гэтых мясцін не бачыла. Я сядзела ў гэтым куточку з того моменту, як прыбыла на рафту. Так, мне нічога не цікава. І ён якраз таки тут по прафесійным нагодам. Ён прыйшоў сказаць нам тое, што гэта бессэнсоўна пасылаць туды сваіх людзей, якраз такі ў гэтыя мясціны. Тым больш, што ён забраў усе добры лут адтуль. І гэта быў сапраўды вельмі добры лут. І яна якраз таки нам дае параду, каб мы пачалі карыстацца тым, што ў нас ёсць. Напрыклад, ён кажа, што некія часціны ламіі яны пачынаюць смярдзець пасля 32 гадзін. Ну, як іх возьмеш, да, пройдзе 32 гадзінкі, яны пачнуць смярдзець. І на развітанне нам Корсак кажа, што ягоныя кліенты якраз таки ведаюць, да, што трэба чакаць лепшай якасці. Так да нас прыскочыў сава, і Сільвія кажа: «Ух, ведаеш, якая самая найгоршая частка ўсяго гэтага, сава?» Так. То, што нават калі я ўражаная, ён ўсё роўна пойдзе туды і здабудзе свае асабістыя інгрэдыенты. А я не казаў табе, што як і зельявар, Корсак выглядае на тое, што Корсак таксама таленавіты. Што, да, Корсак таленавіты аматар
але яго мажлівасць атрымліваць але ні ў кого не мае такой магчымасці атрымліваць найлепшыя інгрэдыенты. Ідзі па ягоным слядам і ты пойдзеш па ягоным слядам і ты атрымаеш толькі рэшткі. Як бы то ні было, ці стол не рыпі, якім бы там не быў такі сабе зельяварам, канешне, Корсак, але пакуль што справы яго ідуць лепей, чым у нас, і зноў жа нам у любым выпадку прыйдзецца з ім спаборнічаць. Так. Як заўсёды. Так, фруктики наша з вами садавіна будзе сёння каштаваць менш, а раслінкі будуць каштаваць менш, і слаймы таксама будуць каштаваць менш. Усё яшчэ ў нас дэбаф на наших кліентах. Дзякуй вялікі, Корсак. Прыемна, як ніколі. Нічога. Нам тут зусім трошкі засталося. Сёння панглядаваць, завтра, паслязаўтра і спаборніцтва. Такс. Ой, у нас добра атрымалася наша зелечка. І на смак добрае, і выглядае. Так. І наступнае. Гэта наша першае зелля стаміны. Бо ж, ого, я адразу зрабіла вялікае зелля стаміны. Так. Не найлепшы варыянт, але ой, я не паглядзела, увесь час забыла. У нас, можна ж было там. У нас ёсць асабістыя заказы. Вось. Ці штосьці у нас засталося? Па-першае, так, нам надо зрабіць вялікае зелля маны, каб мы змаглі адкрыць ксід. Яна у нас таксама яшчэ адзін персанаж. Халера, возле кого я рабіла гэты тонік. Ай-яй-яй-яй. А я іх все продала. Во я, канешне. Одна помылка, и ты помылюся. Для кого я ўсё рабіла? Ёлы-палы. Так, а у нас хоць штосьці засталося? Не засталося, я ўсё продала. Так, вось гэта я, канешне, дал. Добренько, можа у нас все ж таки ёсць інгрэдыенты? Сінее і зелёнае. Сінее і зелёнае. У нас немає інгрэдыенту. Добра, можа у нас ёсць паасобку інгрэдыенты. Так, я забылася вось так зрабіць. Так. У нас, зноў жа, тая самая рэдысачка, якая мне не вельмі падабалася, мы можам ёй скарыстацца. Гэта я, канешне, там. Вось гэта я малайчына. Так. Тихо. Радысеньку возьмем. О! Так, і нам трэба нешта сіняе. Так. До рэчы. Не хапае. Так. Гэта ўсе смешаныя, так? Та-та-та-та, трошки не хапае. О, і трошки зелёненького зараз дададзім. Ці ўлезе? Не, нам тут улазіць. В прынцыпе, можам, але яшчэ недастаткова. Вось так, і вось. О! Вельмі стабільная. Та-та-та-та-та. Да, я маленькі не взяла. О, добренько. Хай готуем. Тут, ці вы, тут можна ў гэтым котле зрабіць
Зілля мани. Нам синє, зелене, жовте потрібне, так? Так. Ксіт ми сьогодні зробимо. Ну, типу. Ось так. Так, это я проберу. Казурчик, казурчик. Ну... Да ні. Так собі. У мене нема такого нечто великого для чистого жовтого. А усі казурки я не хочу витрачати. З іншого боку, нам треба м'ятку відправляти, а у нас зілля мани нема. Ні, не хочу. Нік, не іди зілля мани нам. Можем тоник зробити тепер. Зараз поглядим. Ні, тут зашмат всього. Чисто фіолетового у нас покуль нема. Такое собі, конечно. А що ми простенько можемо зробити? Можемо такое зробити? Мeh. Ну, до речі. Ось гэтым можем скористатися. Так, тихенько. О! О! Ідеальна, правда, одна усього штучка. Ну, да ладненько. Пуф. Тишей, а ну-ка. Что такое? Чому не хочеш кластися? Дик. Да. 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 Треба купити у шафран буде дров. Інгредієнти і все остальне. Нек так. Что мы можем продать? Ну, по-перше, это зелье. Это мана зелье. О, это так само неблагое. Так, а ну-ка поспробуем. Что у нас атрымаецца? Ну-ка. Так. Не цікава. Ах, у нас усё яшчэ гэта дэбаф. І ты на нас Ага. Картки нам на початку выпали такие себе. Что у нас? Понижай интерес. Кто бы мог подумать? Сенсу немає, але... О! Ну, все, что можем зробити. І скончили. Так. Подвишаємо. Так, я ще можу чогось возьму? Ні. Так, ти тут... А, я тільки на себе... Тихо. Я вже не туди тикаю. Чит накине. Нічого страшного. Неприємно, але... Ну-ка. Ха. Угу. Ну, поехали.
І так, да, у нас на нашому зелі є дебафи, але ми робимо ось таку недобру штучку. Тому вона нам платить мишей. Хі-хік. Так. Сыс. Все, что мы можем зрабіць. Гэтая картка нам бы спатрэбілася, канешне. Трошки пазней. Ну, як ужо ёсць. Так. Одна адзінка стрэсу, не страшно. Не страшно. Так. Пакуль што вось так, давайте зробім. Мне не падабаецца. Вось, цяпер трошки больш падабаецца. І ўсё, што магу зрабіць. Так. О, баптыст! Вітанкі. Пып-пып. Ага. Моя любимая картка. Ой, баптист, не будь таким драматичним. Скористаємося супроть баптиста його карткою. Так. Ну, що поробиш? А, усё ж ми тривали. Неблага. Хі-хі-хі-хі. Так. Нас усё сварилося. Пакуль што я нават не ведаю, што варыць, бо інгрэдыенты ў нас ёсць для некаторых вельмі вялікіх штук, але раней часу не хочацца гэтыя штукі варыць. Так. О, нядрэнна атрымалася. Таму паглядзім. Можа, проста пакуль так пакінем як ёсць. Мы можам, дарэчы, узяць з сабой кацялок. І паспрабаваць палепшыць яго. Так, што я хацела? Вось заказы. Мы не можам аддаць гэты заказ. І гэта не можам заказ. А яго павінен быць добры смак. А ў нас што не добры смак? Ха-ха! Таму... Ну... Так, у нас недобры смак. Ну, лёс такі, што паробіш? Таму ставім сюды. А што ўж тут? Нічога не паробіш? Так, ну, паехалі вандраваць. Як заўсёды, спачатку баптыст мятка. Ой! Я вытрацила ход. Што ж? Паспяшалася. Так. Вось што я зрабіла. Забылася зрабіць. Я не паглядзела, а з'ела мне гэта ход ці не? Здаецца, з'ела. Ладно. Вось якраз таки будзе мне навука, што не трэба спяшацца. Так, што ты там прынёс сёння? Кветачка. Так, раслінка, неблагая, з добрай колькасцю фіолетага нам спатрэбіцца. Нашы салёныя кавунчыкі. Ага. Яшчэ шчупальцы. Ага, 30. Добра. Так. Ну, з табой я яшчэ патусіць паспею ў любым выпадку. Што ў нас сёння есть? Ты што за такая штучка? Ты моя любимая штучка. 3 хай будзе. Так, гэта ў нас таксама добрая штучка. Хай 3 будзе. Так, і гэта добрая штучка, яна добрая аснова будзе. Так, ну, у нас штосьці яшчэ засталося. Так, папойдзем да мяткі. Баптыст, не хвалюйся, калі што, яшчэ да цябе дойдзем. Ой, з кім бы я хацела ў першую чаргу подвысіць карткі? Ну, мук-тук так, конечно. Так, нам новыя сцены далі. О, гэта клёва. Ось, яшчэ ў нас такое. Рыбачкі нам далі. Рыбка. Ну, маленькая базовая рыбка. І ў нас пёрка. Ну, гэта, правда, не пёрка падпісана, а як мяса.
але нядрэнна. Ну, не самая вялікая, але чаму не? Куды мы можам цябе адправіць? Куды мы можам цябе адправіць? А што ў нас ёсць? Так, у нас сродак ад грыбоў ёсць. Атруты. І вось так. Стаміна што дае? Угу. Немає маны. Я не поставила. Поглядим. У любом выпадку. Так, тут не цікаво. Нам туди сказали не ісці, а у нас нема тут нічого. Ага, тонік потрібен. Нема. А лес так само, тут більше мана нам спотребиться. І так само немає. Ну, єдине, куди може пойти у грибний мір. У грибний світ. Ну, чисто так. Коли ми не будемо докидувати ману. Хай його. Витратимо уже грошики. Так. Полепшить наш котел. Ці можемо ми чим-небудь ніяк полепшити наш котел? Угу. Я не поглядела, колькі гэта будзе. Ну, 200? О, мы яшчэ можем... Ага, мы радіску таго гэтага. Няма больше у нас радічки. Ну, мы это взяли. Палічки. А, у нас есть... У любом выпадку у нас нема дастаткова месца для палічак, тому пакуль не. Тому пошли до шафран. Угу. Палічки пакуль не мае сэнса браць, бо у нас у любом выпадку у нас дома от зелля не хапае, каб адразу усе палічки запоўніць. Мы там одну так сабе закидываем, што ж казаць. Так, гэта ці вось гэта. Што нам патрэбна? У нас нічога гэтага няма. Нам 2 грыба, 2 кактуса і 3 дрэўка патрэбна. Тут што у нас ёсць. Давайте поглядим, что у нас. О! 2 грыба. А у нас не хопіць грошей на гэта. 1 кактус у меня есть. А ну-ка. Не хопіць. Так. Ну, что поробишь. Так. Купим так. Ну, не страшно. Но в любом выпадку мы тут уже можем довольно хутка. Шафран, не гляди так, калі ласка. Я починаю чырванець, калі ты так на мяне глядзіш. Так, что мы можем ёй падарыць? А што было бы цікава шафран? Мне здаецца, некая бы раслінка, магчыма, ей было бы цікавая. Кветачку? О, кветочку далі. Так, ну і да каго мы можам зайсці? Туды застаўся ў нас Квін. Пайшлі да Квіна. З Квінам, дарэчы, можам... Што, кадрку падвысіць, што ў нас там? А, я Муктука хацела. Квін, магчыма, пакуль пачакае. А, толькі одну такую штучку можна взяць. Так, я не зрабіла ось так. І що можемо купити?
Это чисто каб дакідваць просто. Так, пайду ўсё ж таки пакуль да Муктука. Трэба з ім картку новую атрымаць і падвысіць стасункі. В прынцыпе, я паглядзела чымент, калі дзеля адшывак працаваць, то, канешне, прасцей іншых тут усіх ігнорыць і абраць толькі аднаго ці двух персанажаў, з якімі вас там вы хочаце вось атрымаць, ну, які вам больш за ўсё падабаюцца, вы хочаце нейкія з імі, каб у Сільвіі былі з імі рамантычныя стасункі. Вось, бо калі на ўсіх, канешне, тут распыляцца, то ачыўкі ты не атрымаеш. Ну, з іншага боку, не абавязкова ўсё мераць ачыўкамі, правда? Так, Муктук там кажа, што Рафта вельмі дзіўнае і цікавае месца. Ты, ну, ці лічыш ты так, Сільвія? У маіх шматлікіх падарожжаў я не бачу такога месца, як яно. А, ты шмат вандраваў? Канешне. Але гэта не тое, каб звычайна для валрусаў. Ну, гэта відавочна да таго, той народ, да якога адносіцца ў нас Муктук. Ён кажа, што для тых, хто шукае некага неверагоднага досведа, для тых, хто жадае стаць майстрам у сваёй праве, для них неабходна адправіцца у вялікае падарожжа, у вялікую подорож, да, то есть, то бок стаць пілігрымамі. І моя подорож меня, мой шлях прывёў сюды, кажа нам Муктук. Ну, распавядзі мне болей. А Сільвія кажа, што яна не тое, каб шмат ведае пра культуру валрусаў. О, і Муктук кажа, што ён шчаслівы нас усяму навучыць. Так. Ён кажа, што ягонае роднае месца мае даволі цяжкі клімат. Ну, ён кажа, што яны заўсёды рады падарожнікам, але ўсяго толькі некалькі візітаў было да іх. Таму яны якраз такі вырашылі дзейнічаць наадварот, то бок пасылаць у вонкавы свет якраз такі свае найлепшыя вырабы і тых, хто вось якраз такі пілігрымаў. Так, мы спадарожнікі маем вялікую і нават святую нагоду. Мы намагаемся распаўсюджыць нашу экспертызу, тут у данном выпадку, наше меркаванне, наш досвед так далёка, як мы можам. Што прыводзіць да таго, што мы якраз такі працуем у чужых невядомых землях і, ну, і гэта наш шлях для того, каб как стаць больш дасведчанымі і больш, ну, не ведаю, ну, лепшымі майстрамі. Карацей, так будзе. Хтосьці з нас знаходзіць сябе ў медыцыне, хтосьці з нас у філасофіі. У той момант, як іншыя ствараюць нейкія вырабы мастацтва неверагоднай прыгажосці, і ты будзеш там сачыць за імі. Таму ты тут, каб падзяліцца сваімі мастацкім талентам? Ты права. Маё спадарожжа правяло меня на Рафту. І я тут буду, пакуль не ствару свой, ну, мастер-піс, так? Свой неверагодны, самы галоўны выраб мастацтва. Але стварыць нешта больш заўважнае, чым саму землю, гэта будзе цяжка.
калі хтосьці не памятае, Рафта гэта не натуральная выспа, і яе першапачаткова не было, і яна з'явілася ў выніку праз якраз такі эксперыменты каралевы ведзьмы Маев і бойкі з ёй. Таму ён якраз такі кажа, што ось, да, Рафта это то, што стварыла Меф или Маев, я ўжо забылася, як правильно завуць, і ён якраз такі паважае гэта мастацтвам. Людзі будуць табе казаць, што Рафта гэта дзікае месца, хаатычнае, але тут усё наадварот. Гэтае месца было пабудавана з некім намерам спецыяльна. Яно было створана рукамі божачкі, як ангельская мова выкідвае з галавы ўсе іншыя словы. Магутнай ведьмай, вось. Мавен. Мавен стварыла горы. Яна задала напрамак для рэк. Што ён кажа, што флора і фауна якраз такі былі арыгінальна створаны ў яе лабараторыі. У яе былі добрыя, правільныя ідэя, яна мала комплекс Бога. Давайте будем трошки пазітыўнай. Угу. Так, да, по нашаму адказу Сільвія кажа, што у Мавен была добрая ідэя да стварэння Рафты, што я бачыць, як вось усё на гэтай выспе, ну, як яно ўсё пабудавала і як кожная частка таго, што было зроблена, паміж сабой стасуецца. І Муктук таксама гэта ўсё заўважыў. Так, да, чым больш у нас нейкае палатно, тым больш ад яго ідзе нейкі ўплыв, скажем так. Вось што значыць Рафта для мяне. Жывая карціна. І ён бачыць нейкія адзнакі. Так, я паважаю твою кропку зору. Боже, гульня, толькі я тут нешта. Пачала фокусавацца, і гульня такая... Ну, ты ж памятаеш, што ты, юрлівая. Мы можам пайсці проста выказаць павагу Муктуку, чи мы можам сказаць, мне падабаюцца хлопцы, якія ведаюць, што ім падабаецца. Ну, вядома, мы аберем гэты варыянт. Боже, чаму такая мадэлька пацешная у Сільвіі, калі яна фліртуе? Я не магу гэта чытаць. Ты вельмі палкі. Прабачце. Дурань, ты да чаго адказваеш на гэта? Я не магу прыхоўваць мой энтузіазм наконт гэтага. Да і я не павінна гэта рабіць. Ты пачырванеў. Ну, зноў жа, Муктук, конечно, сімпатычны мужчынка. Я шчыра прашу выбачэння. Энтузіазм, ён як каханне ці прыгажосць. То бок, сэнс тым, што гэтым трэба ўсім дзяліцца, не трэба у сябе прахоўваць. Так, ён дарыць нам картку энтузіазм, і яно падвышае інтарэс ажно на 16, правда? Яна каштуе нам 3 хады, але... Ухту! І якраз такі Сільвія кажа, што яна будзе пра гэта памятаць, калі вернецца ў сваю краму. Так, руціна можа ўсё зрабіць цяжкім, я ведаю, але мы павінны з табою
Але мы павінны з табою якраз таки знаходзіць гэты энтузіазм для прыгажосці, якая навакол нас. Вось гэтаму нас вучаць падарожжа. Глядзець навокал сябе галоднымі вачыма. Па-сапраўднаму пабачыць мясціны. І знайсці задавальненне ў розным, у дзіўным і у новым. Ну, на самой справе Мактуб дае добрую параду, тут я пагаджуся. Ну, дарэчы, можам тады ўжо... Што нам ужо тады? Пайшлі да Квіна. А фіглі нам, юрлівым. Я Мактуку забыла падарунак даць. Добра, зараз з Квінам тут разбярэмся. І кінем Мактуку падарунак. Или я ему кидала? Добренько. Ну, давай, Квін, чым нас ты здзівуеш? Мы уже с тобой ходили некалькі разоў на крымінальныя справы, тому что ты барыга, Квін. Не будем прыхоўваць гэтага, будем казаць усё як ёсць. Так, паглядзі, у маіх руках есть шчупальцы Сквідварда. Так, гераіня, у якой я іх набыў, сказала, што я не ведаю, што значыць релайт, но, карацей, гэтая гераіня, у якой ён купіў гэтыя шчупальцы, якраз такі карысталася зеллем Сільвіі, калі яна вось была на сваім квесце. Я скептычна да гэта аднёсся, але выглядае на тое, што наша маленькая экасістэма працуе добра. Ну то бок, ён прадае інгрэдыенты, Сільвія з іх гатуе зелле Сільвія прадае героям, героі здабываюць інгрэдыенты трапляюць да Квіна і так па колу. Зразумела, працуе. Ён нам... Дед табе нешта прынёс. Гледзячы на тое, як ты... Як гэта перакласці прыгожа? Як ты пачынаеш... Вітанкі спадаром Малатку і ягоным гульням. Спадзяюся, спадар Малаток, вы добра бавіце час. Здаецца, у вас яшчэ не было ў вітанках. Так, крацей, ён пабачыў, як мы старанна тут працуем, і вось якраз таки вырашыў даць нам падарунак. Я спадзяюся, што я правільна перакладаю. Ён нам даў зніжку на інгрэдыенты на 10%, і гэтая зніжка, яна ўвесь час працуе. Гэта лепей, чым картка. Гэта цудоўна, дзякуй. Цябе уразіць вельмі лёгка, кажа Квін. Перад тым, як ты будзеш вельмі уражана, так, я табе павінна сказаць, што шчупальца Сквідварда не для продажы. Мне цікава, якія бачання яно можа даць мне. Таму я якраз таки не буду яго выкарыстоўваць у продажах. Так, хадзі навокал мяне і глядзі, калі хочаш. Я спадзяюся, ты ведаеш тое, што збіраешся рабіць. І ці было бы гэта весела? Так, Квін якраз такі прыглынае гэтае шчупальца, нібы яно было ў нас як спагеціна. Так, гэта патрабуе некалькі хвілін часам. Так, мне трэба ачысціць свой розум
якраз таки не звяртаць увагу на тое, што адбываецца навокал мяне. Асцярожна. Так, гэта... Так. Я пропустила, што яшчэ сказала Сільвія, і просто Квін адказвае, што якраз таки да, не трэба паспяшацца. Так, чакай. Вось яно. Што ты бачыш? Ты не бачыш? Гэта ж відавочна. Што Квін бачыць жанчыну, якая якраз таки займаецца сваім садам ці агародам. Яе валасы разлетаюцца. Ён не бачыць яе твар, але святло, ён кажа, дзіўнае. Яно рэфлектуе, нібы прызма. Ты ведаеш яе? Яна... Не звяртай увагі. На секунду мне падалося, што я пазнаў яе. Што ты яшчэ бачыў? Гульня. Скажы мне, калі ласк, навошта ты это робіш? Навошта? Замест таго, каб я узяла і даведалася, што ж такога цікавого пабачыў Квін, ты мне кажаш, ты можаш абраць гэты варыянт. Але што калі ты будзеш юрлівай? Я слабая жанчына. Я расчараваны у вас сабе. Так і ведаеце. Ты дурань! Ты меня провокуешь. Ну, вось мы ему сказали, што ён мілы, калі ён такі трошки засмучаны. І ён нам кажа, што мы заткнуліся, і нічога, ён не мілы, і увогуле. Мілы, ну паглядзіце на яго. Яны ўсе мілыя, чаму я не магу з усімі імі затусіць? Гэта б толькі час змарнаваў, кажа нам Квін. Што ты спадзяваўся пабачыць? І заўсёды будзе наступны раз. Мне цікава. Можа, нешта канкрэтнае? Ён бац тут. Тыпу ён... Калі я правільна ведаю гэтае слова, ён кажа, што ён бы хацеў пабачыць некаторыя дупы. Сапраўдныя дупы, или я блытаю з іншым словам? Магчыма, ён у пераносным сэнсе меў на ўвазе, але магчыма і не. Ён кажа, што гэта вельмі непрыемна, праз тое, што ён не можа кіраваць сваімі некімі бачаннямі і прадбачаннямі. Але гэта не датычыцца цябе. Я вельмі ўдзячны тое, што ты тут ось побач са мною. Мне трэба вяртацца да працы, як і табе. Так, яна кажа, што мне трэба пакідаць краму надоўга. Не трэба мець нейкія звышдольнасці, каб гэта зразумець. Так, у нас ёсць купон на знижку, купон на знижку, купон на знижку. У нас есть купон на знижку, купон на знижку, купон на знижку. Ура! Добра, вернемся до хаткі. Ага. Так, нам трэба хуценька перарабіць трошки нашу деку. Позну уже картка. Муктука, яна клёвая. Але яна цяжкая. Угу, нас уже 4. А колькі нам засталося? Яшчэ 6. Ачыўку, канешне, хочацца. Не буду прыхоўваць. У нас шафран усяго 2. Ну,
Ну так, калі усе хочацца сэркацэкі сабраць, усё тут сабраць, вядома, гэта трэба на кімсьці адным фокусавацца. Ну, што паробіш? Так, вось гэтая картка 3. Што у нас ёсць? Што я думаю? Так. Варыва. Мы можам паставіць толькі варыва і пайсці спадкі. Ну, што паробіш? Такі сёння дзень. І такое бывае. Так, гэта прыхаваем. О, ціха, ціха, ціха. Мы ж палепшылі наш кацёл. Трэба вярнуць яго на месца. Так, кастамізацыя. Наш кацялок. Оба! А вось цяпер пашлі варыць. Трэба перамаляваць персонажа гэтай гульні пад Breaking Bad. На ўсе застаўкі. Калі што, здаецца, гэта Белмувін называецца канал у Тэлеграме. Ён якраз такі перакладае і піша пра на ўсе застаўкі, можаце паглядзець. Мне здаецца, першы сезон ужо ёсць перакладзены на беларускую. Ось. Так, што мы можам з вами зварыць? Нам трэба чагосьці на ноч зварыць. А што у нас ёсць? Давайте паглядзім. Вось. Што у нас ёсць? Нам бы, конечно, з гэтым разабрацца. Але, так, нам усё яшчэ патрэбна вялікае зелля маны. І чагосьці бы снежнага зварыць. Зелля маны, так, кажаце. Жолтае і зелёнае. Ну, так. Цяпер шукаем нешта вялікае зялёнае. Так. Пых. Ну, хай. А цяпер вялікае жоўтае. Вось і зрабілі. Яшчэ кінем нашу казурчку маленькую. Тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык. Пип. Так, і тут што мы можам зрабіць? Нешта голас сеў. Ну так, я ўжо колькі тут размаўляю. Я хацела ось гэтую штучку. Чырвонае і сіняе. Калі гэта прыбіраем. Так, і чырвоненька. Так, это смешанные ингредиенты. Ну, давай тебе возьмем. Так, трошки маленького синенького кинем. Дурань. Добре, коли гэта прабіраем. Так. О. Так, і ось тебе берем. Так, добренько. З одного боку, нам ксіт не той, як патрэбны, ўсё ж таки мы з гэтымі персонажамі не спраўляемся, але хай яно. Што уж тут? Што уж тут? Так, вось так, вось так. Ну і скончваем наш дзень.
Так, гэта у нас 17 быў. Угу. Ну, трошечки мы таго гэтага. Ну, бывае. Так, это у нас 18, то бок яшчэ гэта спакойна гуляем, а ўжо на 19 будзем ужо рыхтавацца да спаборніцтва. Спадзяюся. Я не ведаю, курсак будзе такі складаны. Якая будзе механіка боя ў курсака? Вось правільнае пытанне. Так, дрэнны смак у нашых зеляў будзе уплываць больш, чым звычайна. Так, у нас падняліся цэны на вогненны тонік. У нас і на гэтае. Каб маўклівасць здымаць. У штармавых месцінах у нас з вамі монстры сталі мацнейшымі, але і лепшы лут. Так. Што у нас у ценявой сцепі адбываецца? Паслабіліся монстры нашай пачваркі, але пры гэтым лут так сабе падае. І інгрэдыенты адтуль каштуюць больш. Ну, у прынцыпе, як звычайна. Так. Сава, як заўсёды, пачынае марудзіць і казаць, што тут засталося некалькі дзён да спаборніцтва ці гатовая Сільвія. Сава... Давай так, просто порадуйся, что тут няма KFC. Добра? Ну так, намёк тебе. Угу. И, ну, мы можем сит, а мы можем, мы можем так отправить одразу. Так, ой, грошки нам дали за гэта. О, у нас... Почекайте! Куды? Я хотела зелье поварить, ведаете? Так. Ксід почала така: Сільвія, ти таленавітая ведьма. Ого, адкуль ти тут з'явилася? Я подорожнічаю со стилем. Так, гэта якраз таки дапамагае пазбегнуць гэтых усіх надакучлівых журналістаў, якія намагаюцца улезці ў краму. І яна неверагодна радая якраз таки пролезці да нас у краму. Зеле, якое мы да яе даслалі, было просто па-за межамі гэтага свету. Я рада, што табе спадабалася. О! Яшчэ як яна якраз таки кажа, што мелодыі, якія яна спявала, яны ўсё яшчэ поўняцца энергіяй. Яна нават справілася з хэклерам якраз таки пасярод яе сета, і яна адчувае, што яна можа нават справіцца з нейкай пачварай. Ты не хочаш гэта пратэставаць? Я маю на ўвазе, што гільдыя якраз таки рэкрутуе людзей. Ты думаеш, я дастаткова добра для таго, каб стаць там героем? Я не ўпэўненая. Ствараць музыку – гэта маё прызначэнне. Гэта то, якім я з'яўляюся. Але я адзначу, што ідзея інтрыгуючая. Як сіт, дарэчы. Я павінна была прадставіць сябе яшчэ раней. Прыемна з табой пабачыцца афіцыйна, Ксід. Я ўсё не магу пазбавіцца адчування, што я недзе цябе ведаю. Адкуль цябе ведаю? Ну, магчыма, ты можаш. Маё, як гэта сказаць? Мой псевданым для выступаў гэта Ксідрыэль. Стоп, пачакай. Ты Ксідрыэль? Суперзорка, спявачка Ксідрыэль?
Яна сама. Але не распаўсюджвайся пра это, добранька. А я якраз такі намагаюся быць менш відавочнай ў гэтыя дні. Але ты робіш цудоўную справу, так я могла тебе нават і не пазнаць. Праз твою маскіроўку. Пацешна думаць, што гэты выгляд як маскіроўка. Гэта рэальна я, гэта сапраўдная я. Праз мою кропку зору Ксідрэль, гэта якраз такі яна нейкая маскіроўка. Мой звычайны выгляд, ён якраз такі разлічаны на больш масавага, як гэта правільна сказаць? Зноў вылецела слова з галавы. Больш для мас. Да, блондинка, бліск на вуснах і вельмі патрэбная колькасць пірсінга. Але калі гэта ўсё выключыць, то у мяне якраз такі хапае дзівоцтва, якого трэба паказаць. Як факт, людзі мяне не пазнаюць. І як факт, людзі мяне не пазнаюць. Так, дадаткова. Калі яна так выглядае, якой яна і з'яўляецца. І чалік, якого ти пазбіваєш? Так, яна кажа, што папарацы яны пусцілі некую чутку. Папарацы якраз такі пусцілі нейкія чуткі пра яе, таму яна якраз такі намагаецца іх пазбегнуць. І дзякуючы Сільві, ён так не змог яе разглядзець. І якраз такі таму за ёй больш не сочыць. І яна можа атрымаць асалоду ад таго, што яна грае ў гільдыі герояў. Без некага ціску, без вонкага ціску, якого яна, на жаль, ведае, які. Твоя таямніца ў бяспецы у мяне. У меня есть пачуццё, Сільвія, ты адзін з тых твараў. І у цябе ёсць дар памяркоўнасці, і мне не падабаецца ідэя хлусіць табе. Ты павінна неяк прыйсці ў гільдыю. Спадар Молоток, я ведаю, во што вы гуляеце. Знікніце. Мы можам з табою патусіць? Пакуль. А дагэтуль заставайся клёвай. Хачу таксама ў труне падарожнічаць. З іншага боку, усе мы ў нейкі момант будзем у труне падарожнічаць. Прабачце. Так. Пошли варыць. Давайте. Так. Так, на чым мы спыніліся? Ага, я ў ніводны кацёл нічога не паклала. А што я хацела? Нам патрэбны вогненны тонік. Успомніла. Так. Сёння на іх у нас... Не туды гляджу. Это заказы? Вось. Тонікі і цішыня. Вогненны тонік і цішыня. Так. Да. Ой.
Ты синенький. Пёрка. Пёрка, до речі, можна кинуть кап Queen Yell. Оно такое будет неплохое до нас. Ча-ча-чан. Я задумалась. Так, тебе маловато. О! То, что я и хотела. Так, древо. Знову, да что такое? О. Так, ставим на 2, бо я буду занята продажами. Так. Ой. Каб яшчэ я ўвесь час не аддалялася ад мікрафона, вось гэта б, канешне, Кацярына, было бы вельмі файна, але ўсё як звычайна, так? Так. Шо я хотела? Это не то? Не то? А где Silence? Я щось пропустила? Топ. Магчыма, я не... Silence. Все правильно. А у меня, може, яшчэ яго няма? Можливо, у меня яго няма. Это сон. Ну, правильно. Так, здається, у мене такого немає яшчэ. Лікування. Ну, нічого такого вже. Що поробиш? Чимсь іншим займемося. Давайте все ж таки попробуємо. Тіньовий тонік у який раз. Тіньовий тонік у який раз у нас не тримається. Сумно. Мне не даспадобы. А я зрабіла гэта, ці я хацела зрабіць гэта? Я ўжо сама забыла, што ў мяне ёсць. Ой, не тое. Зусім ужо бабка ад таго гэтага розум губляе. Зробім наше класічнае зеле жыцця. А то што гэта мы? Правильно? Правильно. Нам у любым выпадку без зеля жыцця ні туды, ні сюды. Такая штучка одна засталася. Мне не падабаецца. Так. Нам патрэбны больш рэдкія, канешне, інгрэдыенты. Усё. Ну, в прынцыпе, як я ўжо. Паглядзім, дарэчы, у нас сёння новая ж картка грае ў нашай дэке. Гуляе. І паглядзім. Ну, паехалі. Адчыняемся. Так. Мне цікава. Так, а що ми можемо зробити? Ну, тільки так. І оп. Все.
Мы нават до одного сэрцыка не дацянулі. Ну, бывае такое. Ого, тут у нас да халеры хадоў. Так. Ты у нас толькі ход прабіраеш, больш нічога? Правда? Ну да добра, паверым. Угу. Так. А на імі... Так, нам вось гэтая картка спатрэбіцца. Але давайте разыграем нешта. Опа. Так. І тут 8, і тут 8. Без розницы. И поехали. Ха-ха-ха. Грошики, грошики. Ну-ка, поглядим, что будет. Ой, не пачынай тут. Сільвія, не нервуйся, ўсё будзе зараз добра. Бэх. О, не поглядела, что якраз. Так, і шафран. Сільвія, я так рада бачыць цябе зноўку. Прабач, шафран. Так, шафран нам заказвае якраз таки... А якое зелле? Так, вялікае зелле якраз таки вылечвае, якое у нас здымае праклён атруты. Яно у нас павінна добра адчувацца. Ну, паспрабуем, чаму не? Паспрабуем, шафран. Так. І якраз таки... А яна нам кажа, што гэта не ўсё. А гэта што такое? Я на дебаф не магу кінуць. Не тое, каб я спрабавала, але... Як добра працуе гэтая картка. Мне ажно страшна. О! У любым выпадку пазбавімся, давайте, ад... І... Можна... На жаль, не тая картка прыйшла. Ну, да добренька. І так, неблага. Трошкі грошыкаў зарабілі. Так, паглядзім, як нашае зелле. Яны ўжо павінны былі зварыцца і будзе... Не! Так, канешне. Давай! Слепашарая. Ай. Ну, місклікнула. Ну, бывае. Просто вельмі часта бывае. Так, сёння я неяк сабой незадаволеная, правда кажучы. О, якое оно клёвае атрымалася. Вау. Цудоўненька. Так, што мы можам зрабіць? Зноў жа, хачу падарожжа, не хачу нічога такога, ой, складанага рабіць. Можам нешта маленькае, каб у нас было, просто было. А що у нас маленькое можа быць? Зелле... Не рабілі мы яшчэ. Скіну гэтую лапку, яна мяне, правда кажучы, бянтэжыць. А можам дацягнуць да 2? Цікавае пытанне. Кінем гэты каменчык. Усё яшчэ одно. Так, что мы жёлтенького можем кинуть? Тебе можем кинуть. О, теперь 2. Так. Дровы наши дровы. 3. Так, и тут что маленькое можем кинуть? Это у нас пакуль не атрымліваецца. А я такое маленькое не рабіла, так? А, гэта зноў сіненькае. Не хачу сіненькае вытрачаць. Можа гэта.
Нам што патрэбна? Жоўта, зялёнае, чырвонае. Жоўта, зялёнае, чырвонае. О, давайте. Оп, а ты што? О, стоп. Оп. О. І нам яшчэ трошки зялёнага трэба дадаць. Яшчэ одно, так. Ой. Тебе уже не лезе. Я хотела, чтобы 2 штучки было. І тоже так само не лезе. Тады мы баланс руйнуем. Ну, что поробишь, придется вот так. Не страшно. Хотелось просто трошки больше. Выпі. Ой, нос чухаецца. Да чаго бы гэта? Ой-ой-ой, трэба зрабіць невялічкую паузу. А што я ўвогуле збіралася зрабіць? Што у нас там па зелям? Зварыліся? Так. Ага, яшчэ один ход яны павінны варыцца, а я на 3 ставіла. І леціць. Ой. Памяць, яна, конечно, такая сабе у мяне. Ну, прынамсі сёння. Так, нам трэба адправіцца ў падарожжа. Гэта 100%. Так, пайшлі сюды. Вось мне шкада, але мне неяк не атрымліваецца зайсці да Роксаны і да Луны, бо з іх трэба пачынаць па логіцы. З іх трэба пачынаць дзень, і у цябе павінна быць планавана, што ты будзеш сёння гатаваць. Цяжка. Так, у нас есть вогненная кветачка. 40 чырвонага, 20 сіняга. Але такая сабе на смак. Ну, вось гэты фруктик. Яшчэ. Так, каменьчык, які нам патрэбны, гэта у нас ценевая перлінка. Сіненькая. Так, яшчэ у нас каменьчык. О, каменьчык у павуцінні. Добрая база, і у нас ёсць краб. Выглядае больш як рак, дарэчы. Маленькі, але не благі. Добра, дзякуй. Мы з табой можам падвесці картку. Гэта якая ж у нас будзе? 4-я? Тут можа у нас будзе зніжка. Вельмі спакусліва. Так. О! Вось гэтая штучка патрэбная. У нас не той, каб грошыкі ёсць. Грошыкі. О! Так. Баптыст, што магла, то ўзяла. Давайте да Ксід зойдзем, усё ж такі. Яна у нас упершыню тут з'яўляецца. Паглядзім, як яна працуе. Так, я кажу, паглядзім, як яна працуе, гульня. Вось. Сільвія, ты знайшла мяне? Я спадзявалася, што знойдзеш. Таму што ў мяне ёсць навіны. Вялікія навіны. Жыццёзменніваючыя навіны. Як наконт хайпа? Мой менеджер будзе вельмі ганарыцца мною. Мне 100% цікава. Так. Так, што яна нам кажа? Яна занурылася у тое, што, па-першае, ей сказала Сільвія наконт того, каб паспрабаваць сябе у геройстве і у адчуваннях пасля зелля Сільвіі.
І што яна вырашыла паспрабаваць быць героем, гераіняй. Да, я вырашыла паспрабаваць. Я афіцыйна далучылася да гільдыі герояў. Так, у цябе будзе больш пацехі. Ці ты не будзеш сумаваць по сваёй, да, кар'еры спявачкі? Будзем пазітыўнымі. Так. Змагацца з монстрамі гучыць намнога цікавей, чым проста выступаць у гільдыі. Ну, не той момант пазітыву і Сільвія. Пачакай, я не кідаю якраз такі свае інструменты ці нешта іншае. Гэта гераізм хутчэй як, да, нешта на баку. Яна можа падавацца, што геройства якраз такі ніяк не спалучаецца з маёй музычнай кар'ерай, але гэта не зусім праўда. Большасць самых папулярных песен якраз такі пра гераічныя нейкія ўчынкі. Ну, якраз такі яна і кажа, што самастойна удзельнічае ў нейкіх такіх гераічных справах, якраз такі яна будзе мець сапраўдны свой асаблівы матэрыял, які можа дапамагчы ей з эмацыйным бокам яе музыкі. Гучыць як добрая ідэя. Гульня. Як наконт романтычнага досвіду экспедыцыі? Ёсць нейкія планы? Што ж, я ў дадзены момант адна. Падаецца, я... Прабачце. Я пагляджу, хто зацепіць маё вока. Ну, нібы ў мяне быў на гэта час. Так, але я павінна трымаць свае навыкі вострамі, у добрым стане. Баптіст усё яшчэ хоча, каб я грала настолькі шмат, наколькі гэта магчыма. І, зноў жа, ёй трэба якраз такі... Так. І яшчэ ксі трэба упэўніць баптыста ў тым, што яна якраз такі можа спраўляцца з і адной, і іншай справай. Як ты яго перамагла? Як ты яго заўпэўнена? Як заўжды? Я праспявала сваю справу. Яна так і павінна рухацца, ці гэта ў мяне так глючыць? У гільдыі будзе спявачка, да, сапраўдная. Яе выступы цудоўныя, але яны могуць быць лепей, калі яна стане героем. Так што давай. Ці ты што, не дазволіш яе гэта зрабіць? Пасля таго, як ён пачаў мармытаць сабе гэта пад нос, я зразумела, што я перамагла. Магчыма, гэта урок, якім ты можаш скарыстацца. Гэта якраз такі, да, быць самай правай, гэта шлях, каб перамагчы людзей. І дзякуючы маленькаму джинглу. Так, і у нас ёсць картка джингл, і якраз такі яна кідае баф, што наступная картка, якой яна скарыстаецца пасля гэтай, будзе каштаваць на 2 інтарэса менш. Спадар Малаток з'явіўся 3-й раз. 3 на шчасце, як то кажуць. Ну-ну. Так, я буду трымаць гэта ў галаве, калі буду рабіць свой танец і песню.
У любым добра, у любым выпадку гандляры яны таксама перформеры, да, акторы. Прынамсі добрыя з іх. Я радая, што ты мне падказала такую ідэю. Я спадзяюся, што ты будзеш трымаць мяне заўсёды ў галаве, калі табе будуць патрэбныя нейкія геройскія ўчынкі. Я яшчэ навічок, але я вось гатовая на ўсё. І я вельмі па цане. Вось гэта сапраўдная музыка для маіх вушэй, кажа Сільвія. Ну, што праўда, то праўда. Грошай у нас няма. Так, давайте дадзім ей нейкі падаруначак. Я, правда, не ведаю, што мы можам ей даць. Давайте ей перлінку дадзім. Тут усё равно на пачатку яны адразу можам картку падвесіць. Ну, не сёння. Так, адправім яе на прыходы. Ага, а што ў яе з па здольнасцям? Давайте глянем. Так, у яе менш жыцця, чым у мяткі, але трошкі больш маны. Ну, можа, і маленькай дадзім. О! Ну, хай. Гэта малая праца, але гэта чэсная праца. Так, да баптыста мы хадзілі, вось цяпер да мяткі пайшлі. Усё, не можам пашырыць нашу краму. Ох. 300 нам як мінімум трэба для крамы і штосьці там яшчэ. Всякі брыванё і тому падобна. Так, о, дарма я гэта заказывала баптыста, хто ведаў? Так, мятка, куды мы тебе адправім? Ты была у нас... Так, вось сюды мы тебе... А, я могу тебе сюды адправіць. Я могу зрабіць ось так. Ну-ка. Але гэта забярэ ўсе нашы грошы. Так, ну тут табе... Давай, перамагай. Добра, а калі мы зробім вось так... Дарэчы, а што если... А што калі мы возьмем маленькае зелля? Цудоўна. Паехалі. Таксама боса завалім. Ну, да іншых не заскочыць. Грош ўсё роўно няма. Ну, чыста так з Дараксанай павітаемся. Заглянем, што ў яе там ёсць. Та вітанкі. Так, грошыкаў няма. Але можам даць падарунак. Боже, што мы можам даць такой шыкоўнай жанчыне? Пытанне. Добранька. Рыба ёй не спадабалася. Так. І падарунак яна наступны браць не хоча. Усё ж такі рыба гэта для коцікаў будзе ў нас. Ну, тады пайшлі да хаткі. Та-та. Кажа нам Роксана. Так. Варыва. Што ў нас там зварылася? Ось гэта. Да, нам бы новы кацёл купіць. Каб у нас было 2 добрых, 2 вялікіх. Но гэта, як мне падаецца, уже будзе после таго, як мы пераможам, калі мы пераможам нашого Корсака. Бо зноў жа Муктук нам нічога нового пакуль не дае. Так, зелля хуткасці. Ой, нос чухаецца. Так. Што мы можам... А, я думаю, чаго так мала? У нас просто зялёная стаіць. Так, гэта у нас што?
Гэта ты у нас. О. Але все равно две. Ой, один. Я не хочу один, я хочу две. О. Так. Так как мы будем продавать. Так. Не. Захутка. 3 слота. О. Ось, гриб, як заўсёды, наш дапаможнік. Што мы яшчэ можам зрабіць? Чаго ў нас яшчэ шмат? Не тое, каб усяго. У нас пакуль усяго толькі патрошку. Калі мы гэта мінерал, не... Так, гэта... Я забыла пёрка даць Квіну з'есці. Ну, все, память, конечно. Чучух. Прикольно, а у меня же рецепты... Так, а не, у меня есть рецепт на это. Так, червоненького додать. Ой. Давайте додамо. В принципе, можно уже и варить. Синего трошки не хапая, а зеленого трошки зашмат. Але, в принципе, аж 2 штучки звичайного у нас буде. Пішли варить. Так, нам их же потребен. Так. О, якраз. Так, а теперь можем попродавать. Ой, я забыла, что у нас заказ висит. Заказ у нас висит на что? На вось гэта от шафрана. Великое зелье ад атруты. І пры гэтым, каб яго ў гэты быў паказчык. Да, добрае адчуванне зелля. Ажно 2 штуки. Но гэта уже на ноч трэба нешта думаць, глядзець. Добра, подумаем, поглядзім. А, я тонікамі гэтым не скарысталась. Ну, што поробіш? Скарыстаемся. Давайте вось так, нічога пакуль складанага. Так, адчыняемся. Так. Ага. Сярэднія. В прынцыпе, і ўсе яны павінны быць добрым пахам. Давайте паспрабуем. Так, конечно. Все, поехали. Да як вы з гэтым стрэсам ужо зацяўблі? Хто я вам? Я ўвогуле не стрэсаўстойлівая. Так, мне патрэбны вакацыі, Сільвія, я згодная. Што гэта, халера? А, не. Гэта не хопіць. Все, што магу, это зрабіць вось так. О, цудоўна, я забылася, што яна дае нам картку. Цудоўненька. Так. Баптыст, пачынаем з цябе. О, поехали. Вельмі бы хацелася, пакуль не магу. І шкада, яна знікне. Нічога, са стрэсам спраўляемся. Малайчынка, Сільвія, трымайся. На жаль, толькі одну картку зможам узяць, але добренька. Так.
Грошакі, грошакі, грошакі люблю. Што гэта за дебаф? Ну, што зробіш? Так. Так, поехали. Ну, ёсць. Трошки подвысілі. Не так моцна, як бы хацелася, але што ёсць, то ёсць. О, Мук-Тук прыйшоў. Мук-Тук гэта у нас, так? Так. Тваёй жа карткай Мук-Тук будзем працаваць. Так, можа штосьці тут карысна выцягнем. Шкада, не хапіла трошки. Так, грошики зарабіліся. Ось які ми молодці. Так, грошики зарабіліся. А що з імі робіть? Да тут нічого. Пайшлі. Паглядзім, што ў нас там зварылася. Так, 2 штучки гэтага. Так, это прыбярэм. Ну, нам не цікава. І вось, 2 штучки гэтага. А, дарэчы, що нам трэба там тут зварыць? Так, па-першае, гэта нам патрэбна. Мана, тонік, громавы тонік і яшчэ штосьці там. Так, ну, спачатку возьмем тое, што нам патрэбна, гэта... Так, ад датруты. Так, паглядзім, калі можа ёсць агульны варыянт. Занадта агульны і занадта агульны. Добра. Так. Мажліва. О. Не. Так. Не. Вось гэта возьмем як базу. Тут якраз такі... А, тут нам у гэтым заказе якраз такі не важліва. А, не, важліва, все правильно, я правильно памятаю. Сама себе загрызлася. А, нам важліва што? Нам важліва добрае пачуццё. Не добры пах, а пачуццё. Добренько, пошукаем зараз. Добрае пачуццё. Тут доброго пачуцця не. Так, у чырвоным давайте паглядзім. Добрае пачуццё нам патрэбна, так? Пах. Нічога. Уф, тут наадварот. Да вы чаго? Так, а колькі ты яшчэ у нас будзе? Мажліва так. Ну, бывае. Нічога страшнага. Ой. Так, тады што, пакуль заказ шафран не будзем на яго звяртаць увагі, паспрабуем зрабіць вось гэта. Тады возьмем, давайте, гэта для пачатку кацёл. Нам патрэбна зелле маны, і яно павінна быць у нас добрае на пах. Выгляд. Да ты халера. Так. А яно павінна ў нас быць звычайнае, так? Так. Да вы чаго? Ні ў кого няма паха? Каб пахла, не смярдзела? Смак. О! Найшла. Так, але там
червоненьке у нас трошечки не тоє. Але... Ну, ризикнем. Ризикнем. Так, вось. Цяпер дадзіцім зелёненькага. Паглядзім, што будзе. Вось. І гатаваць можам. Ніякіх праблем. Добранька. Ах. 3 слоты. 4 слоты. Ну, тады так поставим. Это у нас ёсць. Дальше нам патрэбен тонік громовый, я так само памятаю. Зелёно-синяя. Так, тады пойдзем по асобку глядзець. То так цяжка знайсці, каб добра было пахло. Ну-ка, у зелёном уже что добра пахне. Так само нема. Я усе пахучкі скінула дзесьці. Добра, тады нам вось гэтае зеле патрэбна. Можа, у жоўтого ёсць пах добры. Смак. Пах. Зноў чырвоная. Выгляд добры. Халера. Халера. Неприємненько. Ну, что поробить? Что поробишь? Так, добре. Обов'язково треба до шафран. Так. І дзень можна ўжо скончыць. Так, гэта у нас які? 18-й? Ух. Засталося трошки і будзе спаборніцтва. Дарэчы, в прынцыпе, мы і зараз можем... О, Ксіт ужо вернулася, то... А я і забыла, мы ж яна нешта простае адпраўлялі. Добренько, Ксіт, что ты нам принесла? Так. О, яна усякай нам дробязы принесла, але гэта дробяза тоже можа быць карыснай. Так. Угу. Ёй жыццё патрэбна. Ну-ка. Трошки не хапіла, але у нас нічога нема, таму топкай. Добренько. Ага, да цябе пойдзем. Угу. Так. Что мы можем у тебя купить? Вядома, наши любимые штучки. Усе берем. Яшчэ одну такую. Просто чисто гэтую дробязу берем. Во. Ну, одну. Самое такое... Ну, что есть, то берем, крати. Тебе возьмем. А, все. Ну, і все, усі зароблені грошики одразу і витратили. Нічого. Так. Гэта он яшчэ у нас со зніжкай. Так. О, мы ў вялікім прыбытку, ажно 9 монетак.
Розумію. Ну і ось наш апошні дзень перад спаборніцтвам. Уф, давай. Справимся. Так. Ага. Не буду читать, не цікаво. Разберемся. Так. Пошли глядеть Наварова. Так. Ага. Заказане погринамся зілля мани у нас готово. Так. Что мы... Так, это мы все забрали. Что мы можем новое зробить? Цікаве питання. О, далее можем по заказу работать. Так, маны мы зробили, значит, громовый тоник и та штучка, яка я не пам'ятаю. Усё з добрим пахом. Угу. Так, громовий тонік нас цікавить. Давайте. Ну, ось цікаво, написано хромове, а намальована маланка. Цікаво, тому що я пам'ятаю докладно. У Baldur's Gate 3 там есть заклёны грому, Thunder, і есть маланки, Lightning. Яны нават рознага колеру. Громовы гэта фіолетавы быў, а Thunder гэта быў сіненькі, такі блакітны. Я памятаю дакладна. І гэта розныя рэчы, таму што яны накладваюць розныя, акрамя дамага, яны накладваюць розныя статусы. Таму мне тут вельмі цікава, чаму якраз такі значок маланкі, да, і традыцыйна жоўты колер, хоць пры гэтым гэта хромавы. Карацей, пытанне. Так. З прыемным пахам. Так, ну гэта як базу можам выкарыстаць. Так. Пах. Холера. Где пах? О! Няма паха. Смердзіць. Мне не падабаецца. Добранька, можа, жоўтого тут штосьці ёсць. Смак. Нічога. Зноў смак. Во! Не хочу один. Зноў трэба было кіно даць. А що я тоді такого купила? Що мне подавалося, що есть? Неприємно. Мне не подобається. Так, гэты рак мне патрэбен. О! Это совсем яка нейкая... А, тут фиолетовая. Фиолетовая не заўважыла. О! Дарэч. Трошки зелененького, але не страшно. Так, нам трэба синенького додать и чырвоного. Чырвоным зараз справимся. Там павінен які быць баф? Прыемнае адчуванне. Ось. Тут я взяла казурку. Ой, ты, но без гэтай асаблівасці. Так, усё яшчэ невялікае зелля. Так, не падыходзіш. О! Кветочка. Зараз. Тихо. Чырвоненькое нешта дакінем. Чисто буду скидывать усё. Что мне не патрэбна. Яшчэ б маглі б на усялякі гэтую кінуць. Так. Все, я уже так само тату.
паха... То, что... Кто бы мог подумать, что каб добра смярдзела, нам... Яно так патрэбна. Ці атрымаецца нешта тут зрабіць? А! Так. Рыба. Можа, пакуль я не вытрачаць? Так. Зелёная нам патрэбна, так? Так. Не улазить. Трошки не хапае, не хапае. Да тихо, тихо, тихо. Так, вось. Ну, неяк так. Ужо як атрымалася, так атрымалася. А яго, але прынамсі будзе 3 штучкі. Так. Што прадэму сёння? Так, мы ж тут таксама можам па найвялікшай. Тан-та-та-та-тан. Это можна кінуць. Это нам не патрэбна. Гэта пакуль пакінем. Так. Давайте вот так. Угу. Пошли отчиняться. Ой, можно было на 3 поставить. Так, на 3 бы поставила, у гэта бы час полетала. Ну, уже як ёсць. Ой-ой-ой, трэба зелье зняць з палічак. Добра успомнила. Угу. Так, ты на себе збираешься кинуть оборону, и все? И все. Так. Такая себе, конечно, рука. Мы нават на... Не, ну на 2 сердца какие-то подвысили. Але дядька кинул оборону на себе. О! Робим ось так. Так. Тут нет, дебаф ніяких нема. Але тут болей. Ну. Так. Трошки заробили. Чого? Ой. Тут мы обираем щит, конечно. Угу. Так, подвышаем. Ну, все. Скончили. Ну, 80. Неблаго. Ну, хоть есть. Так, добрые новины. Я Что? Короче, я на нешта там у сваім інвентары глядзела. І якраз таки я ўпэўнена, што гэта можа дапамагчы яе квесту. А, яна месца ў сваім інвентары знайшла, якраз таки... Дзякуй вялікі.
Я місклікнула. Добра, гэта мятка, не шкада. Не шкада ж? Не шкада. Адразу бачна, што я ўжо стомленая. Так, ну, зноў жа, я не стомлена, я просто берагу свае сілы, таму што што? Правильно, нас чакае вялікая бойка. Так, 5. Угу. Тады мы вось робім ось так. Ага, я ведаю. Я пайшла на гэтую рызыку. Дарма, правда, но пайшла. Так. Так, глядзім, што зварылася. Ну, усё зварылася. Добренька. Ого, ажно 4 штучкі. І якія 4 штучкі? Вось гэта я малачынка, канешне. Я зрабіла лепей, чым было патрэбна. Ну, ды ладно. Так. Тут 2 штучкі кідаем. Отправляем. Шафран нам грошки дала. Так, нам бы нешта придумаць вось гэтым. Так, самае галоўнае. Вось. Гэта мы прабіраем. І галоўнае гэта не вытраціць. А каб у нас не прастойвала, мы можам пакласці добрыя штучкі. Ну, яно нам не тое, каб патрэбна зараз. Так што хай таксама прываблівае. Неяк так. Так, у нас тут фактычна палова дня засталася. Ну, добренька. Не нервуемся. Мы ўсё зможам. На самой справе я нервуюся, тому што ўсё ж таки першы бой з Раксанай гэта тое, што ў тэорыі, потому як павінен працаваць геймплей, да, левел дызайн, гэта тое, што большая частка гульцоў павінна была прайсці. То бок, ну, гэта першае спаборніцтва патрэбна для таго, каб мы зразумелі механіку, як яны будуць праходзіць, да, агульную, што вось параўноўвацца зелі, калі ваша недастаткова добрая, вы павінны вось якраз такі падвысці якасць за абмежаваную колькасць хадоў. Пры гэтым ваш супернік будзе нешта рабіць, каб вам перашкаджаць. І першае, у ідэале, большая частка гульцоў павінна прайсці. Можа, не 100%, но 90-95, як мне падаецца. А вось другое спаборніцтва, яно ўжо не факт, што будзе такім простым. Так, баптыст. Што у нас ёсць? Это слаймік. Цікавы слаймік. Но для других. Кветочка наша любимая. І ты, в принципе, а що ви сьогодні такі дорогі? Кветочку возьмем. І тебе для цікавостки. Хай лежить. Я не упевненая, але ладно. Пайшлі даксід, што яна нам дасць. Можем, до речі, адразу сабраць, што там ёсць уксід і мяткі, а потым паглядзець, каму мы можам адправіць куды. Так. Яна ўжо кажа, нас называе не Сільвія, а Сіль. Так, пёрка тое самае, што я хацела. Ой, ось, да рэчы, гэты сіненькі, ён класны каменьчык. Ось гэта кветка з непурыі. Боже, у нас гэтага фруктика. Так, картку мы з ней можем падняць. Ці будзем мы на яе распыляцца? Цікавае пытанне. Трэба падумаць.
Так, Мятка, ты что нам принесла? Кракена принесла. Рэдысачка, казурачка. Вось гэта іх добрая рэчка. І зноў нашая мана, якой можна карміць гэтага самага. Як яго? О, табе падабаецца садавіна? Я буду ведаць. Так, Сонейка, куды мы тебе адправім? Што у нас ёсць? У нас, дарэчы, ёсць вось гэта. І табе патрэбна вось гэта. Ну-ка. Ты упэўнена, што табе зеле жыцця патрэбнае? Ага, у нас есть тонік. Так, калі што, тут мы фактычна босса не заваливаем, але праходзім. А тонік, дзе у нас быў? Ось тут? Так. А ну-ка. Ага. Шкада, канешне, такі вытрачаць тонік. Ну, вось гэта, але... Ну-ка. І тут не хапае. Так. Але што тут? Яно ўсё такое сабе. Гэтага у нас няма. А дзе што у нас ёсць? Ось гэта у нас ёсць. Так. Ой, не-не-не-не-не-не. Да вы шо? Я хоць не вытрасіла. Ай-яй-яй, толькі не кажыце, што я зараз вытраціла нешта. Фуф. Я ажно спужалася. Не, гэтую штучку мы не будзем. Хоць сюды, канешне, і хацелось бы, але не. Ага. У меня есть вось гэта, але у него няма ценевога. Так, я не магу тому сюды. Добре. Скарыстаемся вось гэтым. Иди. Так. Тут были... Ну... Подумать треба. Тяжко думать. Перед спаборніцтвам яно, конечно, трошечки страшно. Не. Прабач, мы даражэнькі, але мы все-таки пойдем да шафран. Поглядим, мне есть... Хмых. Мы с тобой картку подвесить можем. Так, еще раз. Что нам потребно? Ага. 2 кактуса, 2 гриба, 3 бервяня. Пробуем. 1 кактус у меня есть. Ну, например, так. 2 гриба. Так. И... Тихо? Нема. И 3 гэтыя штука. Ось так. Ей! Ось теперь мы можем зрабіць ось так. А я что купила? Я не купила? Стоп, я не купила. И снова меня не хапае. А, не, стой. Атрымалася. Так. Ага. Добрый. Что? А, господи. Жанчынка, ну вы гэтага. Не трэба меня неяк. Я хвалююся. Давайте. Может, было бы корыстно зараз бы з ней потусить. Мы были бы тут.
Я б чагосьці на ноч поставила. Пайшлі. Так. Пайшлі да сафран пагуляем. Шафран. Я сафран. Шафран. Так. Так, давай я адкладу свае інструменты і усю увагу перавяду на цябе. На чым ты працуеш? Патрошку над усім. У дадзены момант я дадаю апошнія штрихи да сета з драўлянага сета. Дадаю апошнія штрихи для драўляных бочак для гандляра марынованымі агурчыкамі. У апошняй яна кажа, што ў апошнія дні яе больше заказаў, чым дагэтуль. Я чула, што у гільдах герояў новы рынг-лідар. Вось зноў жа, я ведаю гэтае слова. Я ведаю, што я ведаю, як яно правільна называецца. Але так сабе я магу зараз яго ўспомніць. Ну, я маю на ўвазе, што зноў жа пра баптыста кажа, што баптыст якраз такі ў апошні час быў вельмі паспяховы ў плане знаходжання так новых герояў да добрага ці да горшага гэтага. І якраз такі яна, як мне падаецца, я павінна зразумець, што большасць герояў, чым больш герояў, тым больш якраз такі звычайных жыхароў. І якраз такі, што першыню за дэкаду горад пачынае ось, ну, сапраўды неяк буйнець. Ну, інакш чаму тады патрэбна аж нейкае асобнае выраμπніцтва цяжка. Прабачце, калі ласка. Карацей, яна кажа, што сапраўды горад пачынае буйнець, бо як доказы ёсць новае вырабніцтва, асобнае вырабніцтва марынованых агуркоў. Гучыць так, што ты вельмі занятая. Калі патрэбна, я магу зазірнуць пазней. Ой, не глупі. Так. Якраз такі, калі б у нас... Яна кажа пра тое, што яны Сільвіяй і так зашмат працуюць, і што гэта за праца, калі не будзе нейкіх прыемных перапынкаў. Гэта якраз такі можа быць табе добрым урокам. Што часам кліенты якраз такі аддаюць перавагу звычайным размовам, чым якраз такі хуткаму сервісу. Так, яна... цікавая картка называецца «Звычайная размова», і яна падвышае інтарэс, падвышэнне, карацей, ідзе інтарэс падвышаецца на тую колькасць адзінак, колькі ёсць поінтаў. Ой, вось гэта я, канешне, да. Карацей, яна табе дасць столькі дадатковых адзінак інтарэсу у залежнасці ад таго, колькі цярпення ёсць у кліента, то есть там, дзе у нас такі пясочны гадзіннічак стаіць. Цікавая картка. Так, ты правая, што персанальнае нейкае яднанне вельмі важлівае. Так, кажучы пра што... Я павінна гэта ўсё даставіць асабіста. Але я не тое, як ведаю, добры шлях да горада.
А як наконт таго, што ты мне пакажаш усё? О, мы яшчэ ее правадзілі. Гэта прыемненька. Так, картка Шафран сапраўды цікавая, і калі я разыграць у пачатку нашай гандлі, гэта будзе сапраўды здорава. О, гэта яшчэ не скончылася. Мы гуляем. Божачкі, колькі шмат людзей. Адкуль яны тут усе? Гэта фактычна занадта... Я нават не ведаю, ці ёсць дакладныя пераклады на такіх слоў, як overwhelming і вельмі падобных да гэтых. Так, ты звыкнешся да гэта? Ты хочаш вярнуцца назад? Так, нават пахі не такія ўжо моцныя праз некалькі дзён. Мне падаецца, я не то, як хачу звыкацца з гэтым. Ты бачыш, наколькі ў нас тут ёсць латкоў, я бы хутчэй сказала, які прадаюць гатовае адзенне. Ці хтосьці бачыць яшчэ дамы праз іх? У нас не паспееш ты падумаць, а ўжо людзі будуць гатовыя плаціць грошы, каб нейкія незнаёмыя людзі гатавалі для іх ці нават стрыглі іх валасы. Шафран, у мяне для цябе ёсць навіны. Гэта месца вельмі змянілася. Калі я толькі так тут была, тут было... карацей, яна кажа пра тое, што тут была невялікая колькасць людзей, да, што іх можна было лёгка палічыць. Так, распавядзі мне падрабязней. Што цябе сюды ў свой час прывяло, Шафран? О, гэта доўгая гісторыя. Давай скажам так, што гэта ўсяго ліш яшчэ адно звяно ў доўгім ланцужкі у доўгім ланцугу тых людзей, які прыбылі на рафту, каб пабачыць веліч гэтай выспы. І пры гэтым знаходзячы нешта іншае. Але гэта было шмат гадоў таму назад. У цяперашні час я толькі ўздыхну. Не ўздыхну. Карацей, вы зразумелі. Вось, дзеткі, вам навука, вучыце ангельскую мову. Бо калі вы захочаце стаць стрымерам, пайсці ў стрымеры ці летсплееры, будзе вельмі сорамна. Так, мы зробім ім камплімент. І так, мы робім камплімент і кажам, што яна найпрыгажэйшая частка ўсяго гэтага і што хутчэй за ўсяго не адна яна так лічыць. О, мы атрымалі сэрцайка. І Шафран пытае, што яна больш прыемная нават, чым шклянка з марынованымі агуркамі. Ты спацешная, Сільвія. Мне падабаюцца людзі, якія ведаюць, як фліртаваць. А мы умеем, Шафран, мы умеем флиртовать. И я не думаю. Шафран нам кажа, што настолькі прыемна якраз такі вонкава з намі гуляць, што яна і забыла, што яна тут па справам.
Дякую, Сільвія, за подарунок, який ти мені сьогодні дала. Подарунок у вигляді твоєї компанії. Ой, вона супер милая. Ой. Угу. А что мы ей можем дать? Так само дадим гэты фруктик, пакуль у нас іх много, шмат, можем сабе дазволіць. Залетим до Муктука. Так. Муктук. Трум-тум-тум. Трум-тум-тум. А што можа Муктуку спадабацца? О, Муктуку, мне б здаецца, спадабаліся некія бы, можа, камяніці, што, ну, тое, што патрэбна будзе для крафта или мастацтва. Угу. Бусики мы пошкатали, показытали. Так, пакуль не можем, але добра, што у нас ёсць такая магчымасць. Так, і заглянем да Квіна. А мы ў яго куплялі ўжо сёння ці нешта, ці не? Мы не куплялі, да і не купім. Сёння ўсё даражэй. Так, ну мы можам зрабіць яму падарунак. Я толькі зараз заважыла, якія у Квіна файныя боты. Ботики. Бяры. Не шкада, я ўсё равно не придумала, што з імі рабіць, таму бяры, братка. Так, пайшлі да хаты. Трошки. Ты уже готова? Ці я тебя не отправляю? Я тебя никуда не отправила. А у меня и грошей нема, как тебя кудись отправить. Ну да ладно, зараз... не, може я навернулася якраз таки. Не, она не вернулась, я никуда ее не отправила. Угу. Туда я до грибов отправила, а тут что у нас? Так. Ага, у меня грошек нема. Сюда? Могу. Добренько. Хоть кудись. Так, хоть, ну, знову ж, драпяза ніколи не перашкодзіць, хай будзе. Так, пайшлі. Штосьці поставим варыцца. Можна было б пайсці пагуляць, а можна трошки грошкаў зарабіць. Перад тым, можа грошыкі. Пагуляць, конечно, добрае, бо нам патрэбныя нашыя сувязі з іншымі. Але без грошей гэтыя сувязі, ну, не працуюць, на жаль. Так, што мы маглі бы зварыць? Нам усё яшчэ не хапае. Чаго нам не хапае? Того, што добра пахне. Я зноў забыла аддаць гэтага рака, каб з'еў. Так. Калі я зраблю, то што будзе? Тонік нам не патрэбны. Так, ніяк. Хы-хы-хы. Цяжка. Што мы можам прикольна зварыць? Дарэчы. Давайте паспрабуем. Ну, такое сабе будзе, але ж... Ну, зварым. Так. Ага. Не, нам зялёны патрэбна. Прамахнулася.
Так, может не тебе, может тебе. О! І што гэта можа атрымацца? Мы штосьці маленькае можам толькі дадаць, так? Вось гэта. Так, нам не хапае. Але... Я нават не ведаю, што можа атрымацца. Але мне вельмі цікава. Ой, як мне цікава. 4 слоты. І так само. Ну... Варыся. Штосьці вырашылі зварыць. Давай цябе малое кінем. А. Ты ж зелён, жоўтая просто. А чаму? О! О! Хаверц. Ой, холера, навошта я поставила 1? Так, гэта я, конечно, сама себе знішчыла і перагуляла. А штосьці я магу зрабіць, неяк змяніць? Я не ведаю, калі гэта адмяніць, то яны разыдуцца ці знішчацца. Ай, добра, як ужо ё. Ну што зробіш? Угу. О, зато яно у нас палічак цяпер хапае. Так, гэта нельга. Гэта можна. Гэта нельга. Гэта нельга. Все астатняе, паехалі. Ну, ўсё гуляем. Так. Здаецца, гэта то, што павінна быць. Ну, усялякі выпадак. Так. І якраз такі будзем спадкі і адразу у нас новае спаборніцтва. Давай, давай. Я ўжо хутчэй бы все пачалося. Так, ага, ты будзеш паніжаць нам усё. Угу. Давайте так. Так. Да скипайся. Ну, такое себе. Ну да ладно. Неприємненько. Тут би нам, конечно, картку от шафран. Цудовно. Трошки понизили. Ці варта яно того? Та ні. О, мятка. Так, мятка мы уже ведаем все гэта. Так. Ризикнем. Угу. Неприємний дебаф, але як його. Так. Можем скончить, а можем протягнуть. Прости, скончить. Так. Ого! Найвеликшее зелля. Ці не, ці звичайне. Але при гэтым яны, ну, паспрабуем. Чо не? Калі будуць інгрэдыенты, то чаму не?
Неприємненько. Ризикнем. Сильвия, сконцентруйся. О. Ну, як змаглі. Здається, гэта будзе апошняе. Так. Так. Ага. Ну. Ці дацягнем да соткі, ці не? Мне ось цікава. П-п-п-п-п. Здається, не. Ну, да ладно. Ні, досягнули 104. Добренько. Хоць нейкія у нас будуць грошыкі з раніцы. Цудоўна. Ну, усё, засталося апошняе. Так. Ага. Давай. Ну, яна кажа, што яна падрыхтавалася да спаборніцтва, і сава кажа, што яму падабаецца упэўненасць Сільвіі. О, Корсак, фінтанкі. Я спадзяваюся тут цябе знайсці. Спаборніцтва паміж намі не можа ісці далей. Так, выспа занадта маленькая, каб падтрымліваць і цябе, і мяне. У нас есть вырашэнне гэтага. Чаму табе б не здацца? Я не бачу, я не магу сказаць, што каб я бачу такое. Гэтая зямля толькі выправілася пасля экалагічнай мозг. Думай, мне як той мем з Invisible. Трэба думай. Пасля экалагічнай катастрофы. А потым ты тут з'явілася, і усе ты іншыя бізнес-ноцы, якія атрымліваюць прафіты з гэтага ўсяго. Ты тут з'явілася і пачала хапаць усё тое, што табе трапляла ў рукі. Зямля з гэтым не можа спраўляцца. Я супраць гэтага. Таму я і намагаюся паказаць табе іншы шлях, лепшы шлях. І як лепшы? Ці не ты з гэтых пыхлівых людзей, якія зачышчваюць нейкую землю да самага канца, то бок збіраюць усё, што на гэтай зямлі ёсць. Я не беру больш, чым зямля можа стварыць. І я ніколі нічога не беру, не аддаўшы нешта ў адказ. Я таксама магу аддаваць у адказ на тое, што я беру. Напрыклад, калі ты прыйдзеш заўтра, будзь гатовы, што я... адказ, што я буду біцца. Так. Той, хто пераможа, той і падыдзе, так? Ну, гэта не выйдзе. Добра для цябе сказаць яму, каб ён пайшоў адсюль. Так. Але мне вось што цікава. Што, калі ён быў правы? Калі я працягнула гэты бізнес пасля майго дзядзі, я пайшла па яго шляху, пайшла па яго яному шляху вядзення гэтых спраў. Але
Освальд мяне ўцягнуў у даўгі з сцягнуў мяне ў даўгі з якраз такі ну, боже мой, чаму так цяжка? Я правда стамілася. З гэтым кантрактам на маей душы. Магчыма, то, як ён рабіў, не зусім этнічна было. Этычна, не зусім этычна было. Слухай. Я ўпэўнена, што твой дзядзька рабіў бы многія рэчы па-іншаму. Але ніякія маральныя дылемы ці іншыя не могуць... Але маральныя дылемы і іншыя могуць пачакаць. Заўтра твоя галоўная ўвага павінна быць толькі на адным. На перамозе. Сава, ну, падтрымка тебе, конечно, такая сабе. О, мы нават у прыбытку нейкім сэнсе. Ну, добренько, поехали. Блин, я вось паглядзела на парадак гэтых зелляў. У нас што, па класіцы самае слабае зелле самае першае ідзе, так? Не здзіўлена, але расчараваная. Гэта наступны цудоўны дзень на рафце. Мне сказалі, што 0% тое, што сёння будзе дождж. Так, ага. Вы меня ведаеце, я баптыст, мастер гільды, бармен і ваш сённяшні вядоўца на гэтым эпічным спаборніцтве. І як заўжды на гэтым полі бітвы два гандляра прымаюць удзел, але толькі адзін можа з іх стаць пераможцай. Хто гэта будзе? Так... Ці гэта будзе наш выпрабавальнік на той, хто дыхае дзікасцю і жыве, каб распавесці нам гісторыю? Вы прабачце, я... Просто тут так усё пабудавана, што хіс... І адразу хочацца ўставіць гэты мем пра girlboss, gatekeeping і газлайтинг. Карацей, наш з аднаго боку, так, у нас ёсць Корсак, які заўсёды ведае цану інгрэдыентам, і якраз такі дайце сваё самае гарачае вітанне да Корсака. Корсак такі, як шмат людзей. І супрацьстаіць яму наш нядаўні пераможца, наш... Зразумела, тое ж самае girlkeeping, girlboss, gatekeeping, gaslight. Пошуміце дзеля Сільвіі. Гей, Корсакс, ты трошки пазелянеў. Так, жартаваць пра маці мы не будзем. То і зелень такія сабе. Давайте скажем, што ён нервуецца. Так. Ого, яна здзіўляецца таму, наколькі ён спакойны. Так. Нашаму суддзі сёння не патрэбна нейкае прадстаўленне, але не будзем так забываць пра яго. І... Ідол мільёнаў, натхнення для наших героїв і паўсюль. Так, павітайце Робіна. О, ти занадто добрий баптист, занадто добре. Ну і што ж, перейдемо до нашої справи.
Я не думаю, што тут будзе так шмат людзей. О, Корсак трошки нервуецца. Гэта не зменіць нічога. Паляўнічы фокусуецца толькі на сваей здабычы. Так, і так, спаборнікі, пачнем жа шоу. Так, раунд першы. Так, ну, Корсак распавядае, як ён зрабіў свой стонік, з чаго. Так, Робін кажа, што гэта вельмі добры, тэ-тэ-тэ-тэ. 215. Што наконт нас? Мы вельмі танны зельевар. Алхімічка з нас такая сабе, Сільвія. Так, гэта 100% морозны тонік і ледзяны тонік, я магу якраз такі гэта сказаць па морозу. Так. Трошечки подвысилась. Так, ну... Так, ну, як звычайна, нам гульня дае хвілінку, как мы склалі сваю дэку, калі мы не даклалі, але не. Мы готовыя. Поехали. Фух. А куды? Халера. А чаму вот такі позірк маньячны? Я разумею, што гэта шмат што пра мне кажа, але смеш. Так, добра. Поехали. Хоць неяк прыкрыемся. Ага. Так. Боже, якая цудоўная картка. Не енчы. Не збівай мне тут настрой, ты і так зараз мне стрэса дакінеш. Яна, вядома, не думала пра тое, што яна дрэннае прыносіць наваколлю. Та-та-та. Так. Блін. Ну, трэба, зразумела. Першую чаргу будзем выкарыстоўваць картку, якая нам шукае іншай карткі. Так, ты... Слухай. Я разумею, што ты клапоцішся пра наваколле. Я шчыра разумею, што прырода так павінна быць на першым месцы. Але, мой даражэнькі. Ну, нормально. Перамаглі. 2 стрэса, няблага. Фуф. Так. Першы раунд за нами. Першы раунд, звычайна, не так складан. Час выпусціць звера. Усё яшчэ смеш. Ух ты, кіпцюры паказаліся у раундзе ў другім. Так, ну гэта значыць, што ён на нас будзе больш кідаць нейкіх дэбафаў. Так, наступнае зелле, не цікава, прабачце. Гэта проста пра ўхваленне. Так. Цяпер у нас такое. Так, тут у нас у тэорыі ён на 10 павінен падняць. Нават на 15. Готовая. Гэта паніжаецца, таму што не мае ніякай розніцы. Ну так, вось 10, як я казаў, потому што там у нас...
Ну, неяк падвышаем. Неяк падвышаем. Так, мне не сорамна. Я намагаюся перамагчы. Так. Ага. Зараз яшчэ будзе адна адзінка стрэсу. Бо праз... Зараз халера вас усіх. Так, трошки... А, усё! Є! Ми перемогли. Так, мы маем пераможцу, гэта Сільвія. Я павінна была напісаць прамому для гэтага моманта. Усё, што я падрыхтавала, гэта крыкі жывёл. Так, 40 000 нашыя. Правда, іх зараз адбяруць. Але такі ў нас лёс. Што ты паробіш? Я павінен бачыць, як усё было. Я павінен быў бачыць, як усё пойдзе. Так, жыццё падрыхтована для нас многа някіх дзікіх рэчаў. І якраз такі, да, вядзенне бізнеса можа быць з гэтай жа часткі. Эй, ты не павінен здавацца. Магчыма, гэта праз перамогу, але я атрымала задавальненне ад нашага спаборніцтва. Правда? Я не ўпэўнена, што алхімія гэта маё. Я просто хацеў паказаць свету, што ёсць лепшы шлях рабіць розныя рэчы. Што поспех не павінны быць за конт спажывання, што поспех не павінен быць за конт прыроды. Хай будзе так. Але я заўсёды планаваў сысці пасля сённяшняга дня. Якраз такі выкарыстаць грошы ад перамогі для новых нейкіх экспедыцый. Чым больш я праводжу часу тут, тым больш мне хочацца быць недзе звонку. Калі табе хочацца ў экспедыцыі, у нас ёсць якраз такі варыянт, як можа гэта адбыцца. Гільдыя герояў патрэбна больш людзей, якія могуць за сябе пастаяць у гэтым небяспечным свеце. На аснове таго, што я бачыла, яны якраз такі будуць вельмі шчаслівыя атрымаць сябе. Да няўжо. Нядрэнная ідэя. Магчыма, трэба паразмаўляць наконт гэтага з баптыстам. А да відзення. І Сільвія такая: ну, правильно, не кажы мне дзякуй. Вырашэнне праблем — гэта тое, што я проста раблю. Вырашэнне праблем і перамога ў спаборніцтве. Хе-хе-хе. Ну, добранька. Мы, сапраўды, ў гэты раз неяк добра падрыхтаваліся, таму мы змаглі ўсё зрабіць. І выглядае так, што Корсак можа прыяднацца да гільдыі герояў. Так. І ты не хваляваўся? Я табе казала, што я веду, што я раблю.
Я адчуваў, што ты справішся, але вось што мяне здзівіла, так гэта жагада, якую ты паказала падчас спаборніцтва. Да, калі б я быў на тваім месцы, я не думаю, што я бы вёў сябе так, такім чынам. Ну, мы ўсяго ж такі людзі, Сава. Кожны з нас заслугоўвае на магчымасць рабіць усё сваім чынам. І тым больш мець Корсака ў гільдыі, гэта значыць, што ў нас будзе больш доступу для розных рэсурсаў. І гэта добра для маёй крамы. І пры гэтым ён мне трошкі вінны. Ты сапраўды думаеш наперад цяпер? І працягвай такім чынам, і цябе будзе немагчыма перамагчы. Не. Да, скарыстайся ўсімі тымі ведамі пра кліентаў і не толькі, якія ты атрымала за гэты час. Так, гэта нам новая картка, яна падвышае інтарэс на 2 адзінкі, інтарэс кожнай карткі на 2 адзінкі ў тваей руцэ. Нядры яна, да, такі баф дадатковы. Так, Сільвія адчувае сябе непераможнай. О, видно лакі, Хелена. Будь асцярожна, Сільвія. Да, гонар можа быць якраз такі... праз гонар шмат якія ведзьмы... Нешта ў іх не атрымалася, карацей. Але тым не менш, Хелена адзначае, што за такі кароткі тэрмін часу Сільвія змагла вось дасягнуць шмат чаго. Ну, яна кажа тое, што паяднанне душ праз гэтыя даўгі можа быць добрай матывацыяй. Так, хто бы мог падумаць, правда? Если ў гэтым справа, то Хелена кажа, што яна якраз такі рада услужыць у гэтым плане Сільвіі. Так, і што ж, як мне падаецца, у цябе ёсць, да, дэпазіт той, што пакласці. Грошыкі. Угу. Мінус грошыкі. Усё павінна ісці сваім чынам, кажа нам Хелена. Халера, кажа Сільвія. Я магла купіць шмат рамена на гэтыя грошы. Так, але я расту. Я дам табе наступны плацёж праз 10 дзён. Лічы на мяне. Так і буду. Ну і да відзення. Так, Сава, нагадую, што Сава хапаецца ад Хелены, і вось якраз такі, калі яна сышла, ён можа вярнуцца. Але не хвалюйся, я змагу з ёй справіцца. Так, ты вялікі дапаможца мне, Сава. Яна кажа, што Сава-то вялікі дапаможец у адрозненне ад дзядзькі Освальда. І Сільвія настолькі ўжо разлавалася, што яна гатовая вывучыць нейкія некраманскія чары, каб яго падняць з могілкі і зноў жа прыбіць. Ой-ой-ой, Сава, ну зусім не падазроўна. Так. Ён нам кажа, што у нас ёсць поўнае права, каб злавацца. Зноў жа, але трэба гэта адпусціць. Зноў жа, заўтра увесь наш цыкл пачнецца нанова. Але прынамсі мы праходзім праз гэта разам, кажа нам Сільвія. Ага. І Сава нам нічога не адказаў.
Ай-яй-яй. Сумныя лічбачкі. Ну. Так, тут нам трэба будзе спыніцца. Я была павінна спыніцца яшчэ там, але добранька. Так. Ага. Таксама, вось, што важна, калі вы не забылі, у першай серыі мы даведаліся, што ў нас ёсць ліцэнзія, і першы ўзровень мы атрымалі, як Сільвія выпусцілася з каледжу. Так, потым за перамогу нам далі вось якраз такі штампік нумар 2, і мы цяпер атрымалі штампік нумар 3. Што гэта значыць? Мы, чым вышэй у нас узровень ліцэнзіі, тым складаней мы можам з вами рабіць зелі. І гэта добра, таму што складаныя зелі – гэта аснова нашага спаборніцтва. Так. І да, дзякую. Ну, Освальд ей дапамагае з усімі гэтымі паперкамі, таму што Сільвія з гэтым не вельмі каб умее спраўляцца. Так, ён якраз такі ганарыцца, сава ганарыцца тым, што ён вельмі арганізаваны настолькі, што ён якраз такі ведае, што будзе за наступнае спаборніцтва ў нас з вамі. Я спадзяюся, што гэта Сільвія дамалёвае гэтыя ўсе твары да якраз такі нашых наступных супернікаў. Вось у нас яшчэ 3 штучкі застаіліся. Так, калі мы пераможам, то атрымаем 150 залатых. Так. Та-та, новые. Я ведаю. То бок у нас тут вялікі бара мужик, які да гэтага яшчэ акула, і які не малады хлопчык, то бок дзілф. І ён яшчэ выглядае як мафіёзнік. Гульня? Гульня. За што гульня? Што я табе зрабіла дрэннага? Так. Вітаю, як справы? Ну, гэта быў рытарычнае пытанне. Я ўжо ведаю адказ на яго. Бізнес цяжкі, не так, ці не так? Уся гэтыя кліенты, уся гэтая матэматыка. Ці не хочаш ты гэта ўсё пакінуць? Ну, скажем так, сысці на пакой трошкі раней і направіць усіх з тваіх кліентаў да мяне, бо Сфін сапраўды паклапаціцца пра іх. Ой, я зразумела, ты мой наступны супернік. Прабач, але я не кідаю справы. Калі ты ўлезеш у мой бізнес, я павінна буду з табою біцца. Ой, хтосьці паказаў зубкі? Але... Ай, прабачце, я на першы сказ успомніла адну вельмі пацешную выраз з іншай гульні, які зноў жа тэхнічна падыходзіць сюды, для якога ёсць другое дно, скажем так. Карацей, ён кажа, што ён за вялікая рыбка для гэтага маленькага возерца, і якраз такі Сільвія вельмі апетытна выглядае, каб яе з'есці. Так. Яна кажа, што як добра ты, што ты узгадаў пра апетыт, таму што
Ты настолько твое тело настолько моцна смердзіць, што да, перабіла мой апетыт. Канешне, гэта азначае, што ты не пабачыш мяне, калі я прыйду па цябе. А я прыйду па цябе. Ну, ён чароўны, ці не так? Забудь пра выходны. Калі гэта азначае перамагчы гэтага чаліка, я не магу дачакацца, як вярнуцца да працы. Боже, Сільвія, як ты цяжка дыхаеш. Яна разлавалася. Так, ну-ка. І гэта якраз такі добры момант, каб скончыць сённяшнюю серыю. Яна атрымалася сапраўды доўгай. Вялікая падзяка ўсім тым, хто зможа неяк гэта даглядзець, ці вы можете проста на самы канец гэтай серыі далезці, каб паглядзець на само спаборніцтва. Я ўсё разумею. Я, ў прынцыпе, удзячная, што хтосьці глядзіць мой летсплей, што штосьці пад іх робіць. Малюе, піша, я не ведаю, гатуе, прыбіраецца, усё што заўгодна. Я проста ўжо гэтым задаволеная. І я вельмі вам удзячная, і я вельмі удзячная зноў жа Орэлу, які зрабіў цудоўную працу. І так, я не ведаю, што яшчэ сказаць, каб выказаць усю тую падзяку, якую адчуваю. Меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот. Яшчэ пачуемся, яшчэ пабачымся. Па-па!